Ты ведаеш, на што ты падпісаўся? Я ведаю, я разумею. Ну, мне ўсё роўна цікава было, бо такая тэма моя любімая. Гэта любой мой, разумееш, у мяне калі стрэс па жыццю, я перачытваю кнігі Гарры Поттера, атрымліваецца, што я кожную з них уже, ну, раз 10 чытаў, мінімум. Ну, яны ж как бы не маленькія, таму мне гэтая тэма такая вельмі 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 цікавая. Мне такое ж самае з хронікамі Амбера насамрэч, таму што я хронікі Амбера чытаў. Вось я кожны раз, калі хварэю, я іх чытаю. Кожны раз, калі не магу шмат часу заснуць, я чытаю хронікі Амберу. Так. Чытаў Раджа Жалязнага ці? Я вельмі раю. Вельмі. Не чытаў, я чуў. Бо, мабыць, альбо серыял быў, альбо штосьці такое, но дзесьці яно праскаківала, але... Серыял был «Тэрор» Можа... пра карабль. Што? «Тэрор» был серыял па Роджеру Жалязнаму. Пра карабль, які знік. Вось. Раю хронікі Амбера, калі табе падабаецца Гарры Поттер, гэта такое выключна класічнае фэнтэзі, якое вось такое незвычайнае пра паралельныя сусветы. Таму раю. Так, што, усім прывітанні, сябры, першы гікаўскі 34 раз мы ў нашай замечательнай падкаст-студіі, вельмі цікава, і сёння мы не адні, сёння з намі Еўген, прывітанне. Вітаю. Вітаю. Я звычайна не прашу распавядаць гасцей крыху пра сябе, таму што ў нас так здавалася, што да нас прыходзілі розныя IT-барады і РГБ Беларусь. Так, Еўген, можаш крыху пра сябе распавесці, каб было гістарычнага кантэксту? Добра, ну я Еўген, я вельмі люблю Гарры Поттера, таму калі пачуў пра ідэю запісу гэтага падкасту, канешне ж, мне было адразу вельмі цікава. Ногу я не так далёка ад айцішкі, вось, я тэхнічны пісьменнік. О! Ну, так, штосьці пісаць, гэта маё жыццё і сродак для існавання, вось, але ў былым мінулым я наогул чыгуначнік, вось, таму у мяне такі атрымаўся нейкі глоуап. Разумееш? Ці што мы юрысты па спецыялізацыі? Ну, тут усе такія сабраліся так, што наша адукацыя, яна не вельмі шмат разоў будзе прыменима да жыцця, таму неяк так. Мы запрыгиваем у апошні вагон хайп-трэйна па Гарры Поттеру, таму што мне здаецца, што хутка ён усіх задзеўбе. І мы сёння Слухай, мне здаецца, ён уже... Ну так, мы сёння хацім паразмаўляць пра тупыя пытанні да сусвету Гарры Поттера, які я напісаў нататку з 30 пытанняў, якія я сам не разумею у Гарры Поттеры. Просто ось, каб слухачы разумелі, я нават не ведаў, куды я іду. Так. Я не ведаю, які запіс сёння будзе. Я думаю, мы зноў навін накідаем, пагутарым і ўсё. А тут 30 пытанняў, так. Так, таму давай з табой пачнем адразу з першага, з нахрапу пойдзем. Глядзі, калі Гарры Поттер, чараўнік, які нарадзіўся ў сям'і чараўнікоў, і я, як разумею, яго сям'я даволі вядомая, як здалася так, што Дамблдар вырашыў аддаць яго ў сям'ю маглаў. Гэта ж цалкам нелагічна, таму што ён жа, ну, ён зорка, ён жа, дзякуючы яму быў знішчан магічны Гітлер. Ну, глядзі, так, магічны Гітлер быў знішчаны, але гэта нелагічна, калі мы не разглядаем гэтую сітуацыю, якія трэба разглядаць. Трэба яе разглядаць у першую чаргу з позірка Дамблдара. Глядзі, ноч, Волан-дэ-Морт знік, бацькі Гарры Поттера забіты. Што трэба рабіць? Ніхто не ўпэўнены, а ці знік ён ці не, бо гэта было ўпершыню, бо раней ніхто пасля авады не выжываў. Ён быў першым, ну і апошнім. Што рабіць? Ці знік гэты Волан-дэ-Морт? Ці не знік? Невядома. І ягоныя паглынацелі смерці, яны таксама яшчэ жывыя. І іх ніхто яшчэ не арыштаваў, і Азкабан не запер, і гэтак далей. Таму невядома, як яны будуць далей рабіць свае крокі. Таму трэба было неяк гэтага хлопчыка ў любым выпадку абараніць. Абараніць яго можна было як? Глядзі, у нас ёсць у сусвеце Гарры Поттера адзін вельмі магутны такі, ну, жэст. Гэта калі ты сваё жыццё аддаёш за кагосьці іншага. Гэта такі вельмі адрасная магія, і ў данным выпадку матуля аддала жыццё за свайго сына. Бо яна намагалася яго абараніць, за сваё жыццё прапанавала замест ягонага жыцця. Але, ну, абмен не здарыўся, але ж гэты жэст, ён все роўна атрымаўся. І Дамблдар зразумеў, што адбылося. І таму рашыў на падставе вось гэтага жэсту Лілі зрабіць заклён, які б закрыпіў абарону Гарры Поттера, пакуль ён жыве ў сваёй адзінай кроўнай родственніцы, тобто у цёткі.
Вось, якая была сястрой Лілі, собственно. Вось. І таму ён напісаў ліст да Петунні, дзе сказаў ёй, што ёй трэба ўзяць Гары да сябе. Калі мы паглядзім больш так глыбока ў саму гісторыю, мы ведаем, што Дамблдар перапісваўся з Петунняй. Бо калі яна даведалася, што Лілі мае здольнасці да магіі, яна таксама пісала Дамблдару, каб яе ўзялі ў Хогвартс, але ж нічога не атрымалася. Але ён праз гэтыя лісты, ён ведаў, якая сувязь была паміж двумя сёстрамі, і таму яна не магла адказаць. Атрымліваецца, што калі яна пагодзілася ўзяць Гары да сябе, яна закрепіла гэтую абарону, якую паставіў Дамблдар. І гэты заклён закрепіўся. Таму да 17 гадоў яго ніхто не мог так глобальна параніць, і Волан-де-Морт не мог ніяк яго там прыбіць ці яшчэ штосьці з ім зрабіць. Другі момант. Паглядзім у сапраўднае жыццё. Мы ведаем шмат прыкладаў, калі былі дзеці вядомыя, так, там зоркі, што з імі стала, калі яны вырастаюць. З імі стала тое ж самае. Так. Хто гуляў у «Адзін дома», як яго клічуць? Макалей Калкін. Вось яны ператвараюцца ў Макалей Калкіна. Вельмі такі прыклад добры, так? Што магло б стацца, калі б Гары Потэр аддаўся бы ў сям'ю магаў? Ён бы з дзяцінства ведаў, што ён нейкі избраны, так, што ён зрабіў штосьці неверагоднае, што ён зорка. У любым выпадку да гэтай бы сям'і даведаліся б, у каго ён, і ў любым выпадку было б павага і больш такое внимание да яго, так? Таму ніхто не ведаў, якім ён там вырас і да чаго ён быў бы гатовы ці не гатовы, і што б там было з яго характарам і гэтак далей. Я думаю, што Дамблдар два гэтых моманты разглядаў і вырашыў, што лепей гэта будзе ў Петунні, бо яна яго цётка, яна зможа яго вырасціць нармальным чалавекам і гэтак далей. І ён таксама спадзяваўся, каб у яго было шчаслівае дзяцінства. Але ж, як мы ведаем, дзяцінства не ўдалося. Але ён усё роўна вырас нармальным чалавекам. Не гледзячы на тое, што яго такое там ёсць такія нейкія псіхалагічныя траўмы, канешне, і трабылы ў яго, але, напрыклад, з агрэсіяй з той же самай, але ж ўсё роўна неяк больш-менш ён нармальным вырас. Вось. Слухай, гэта так дзіўна, бо я ўвесь час разглядаў гэта так, тое, што пачнем з таго, што я не ведаў, чаму Волан-де-Морт проста не забіў Гары Потара, а тут атрымліваецца так, што яго маці ахвяравала сабой, каб яго захішціць. Вось, і я думаў, што Дамблдар такой, хто яго родзічы? Вось цётка ёсць, аддадзім ёй. Не, тут же, разумееш, тут же складанне. Тут вось гэтыя два моманты, акрамя таго, была выразаная сцэна з апошняга фільма, з першай часткі «Дароў смерці», дзе было паказана развітанне Петунні і Гары Потара. Яе выразалі, і для мяне гэта вялікая шкада, што яе выразалі, бо гэтая сцэна пераварачвае ўсе іх зносіны, разумееш, проста з ног на галаву. Бо як заўсёды яна была паказана, такая сварлівая цётка, якая вельмі яго не любіць, там дратуе яго, там пакрае і гэтак далей. Але ж там быў такі момант, што вось ужо пустая хата, яна стаіць у дзверах, ён стаіць у гэтай пустой комнаце, яна да яго паварачваецца з вялікім болем у вачах і кажа, што ты ведаеш, глядзіць у ягоныя вочы, якія яму дасталіся ад яе сястры зялёныя, так? І кажа яму, што ты ведаеш, той момант 16 год назад не толькі ты страціў матулю, я таксама страціла сястру. І вось той погляд і той голас, з якім яна гэта кажа, як яна на яго глядзіць у гэты момант, нам дае поўнасцю зразумець, што ўсе гэтыя 16 год гэтая жанчына трымала гэты боль у сабе, яна яго не пражыла, не перажыла, і на жаль, яна не смагла змяніць сваё стаўленне да Гары, бо атрымліваецца, што ўсе гэтыя годы яна да Гары ставілася ніяк да адзінай істоты, што засталася ад яе сястры, адзіны ўспамін ад яе сястры, а як на прычыну смерці яе сястры. Яна так і не змагла змяніць гэтыя адносіны. Таму вось так і атрымалася ў яго такое дзяцінства. Але ж калі б гэтую сцэну нам аставілі і паказалі ў фільме, мы б змаглі больш зразумець пра тое, што яна адчувала ўсе гэтыя годы, разумееш? А мне здаецца, што яны гэта зрабілі, ведаеш чаму? Таму што ў фільме быў муў з тым, што Снейп ён таксама казаў тое, што ён вельмі кахаў Ліліт. Вось, і можа яны такія, каб проста плюс-мінус не паўторваць адну і тую ж не матыў, а кропку, яны такія вось. Тут не адзін і тое ж матыў. Не, разумееш, яно цудоўна выглядае у кнігі, мне здаецца. Але у фільме гэта выглядае проста як самопаўтор.
тое што быў персанаж такі, вось у яго такія матывы былі на працягу гэтых 16 гадоў, і вось ёсць другі персанаж, крыху матывы адрозніваюцца, але прыблізна. Але ж разумееш, тут ну гэта не можа быць самапаўтор, на мою думку, бо яна яе сястра адзіная родственніца, так, ён яе кахаў усё сваё жыццё, і мы пра гэта і ведалі, але ж ён абраў шлях яго абароны, нягледзячы на ўсё, ён ратаваў яму жыццё, а яна наадварот не смагла гэта ў сабе перабароць. Нам наадварот бы, разумееш, гэтая сцэна на фоне петунні, нам бы гэтая сцэна показала Снейга яшчэ больш такім моцным чалавекам у першы крок як асобы. Больш моцная асоба, больш моцны разум, чым петуння, разумееш? Таму гэта б таксама сыграла бы ў плюс для Снейга, я думаю. Мне сумна на вас стало. Мне просто... Ну так, ты просто разумееш, я калі гатаваўся, я калі паглядзеў, што гэтае пытанне будзе першым, я думаю, ну мы пачнем з такой не вельмі вясёлай ноты, бо ну такі вось адказ. База, просто база. Так. Гэта вельмі цікава, таму што калі глядзець на той позірк, што Гары гэта просто траўмаванае дзіця, якое просто вырасла у не зусім добрых условиях. Я просто глядзеў гэтую сцэну, яна ці што ёсць на Ютубе, яе можна паглядзець, і там ёсць сцэна, дзе ён развітваецца з Дадлі. І Дадлі падыходзіць Гары, абдымае яго, і у гэты момант ты заўважаеш, што мабыць у іх такія складаныя адносіны, яны ўсё ж такі, мабыць, у іх ёсць нешта чалавечае, калі ты на гэта глядзіш. То бок ён не просто там мразь, праз якую і доўпень, які самазакаханы ў сябе, а у яго таксама ёсць нейкі непражыты боль. Ну, глядзі, наконт вось гэтай сцэны з Дадлі, там жа, калі ён быў дзяцёнкам, ён, ну, як любы дзяцёнак, ён паўтарае ўсё за бацькамі. Ну так, разумееш, той прыклад, які далі бацькі, ён яго перайняў, і далей ужо па накатанай пайшло. Калі мы кажам пра той момант, калі магло б змяніцца гэтыя адносіны і стаўленне Дадлі да Гары, я думаю, што гэта якраз сцэна з дементарамі, калі Гары зратаваў яму жыццё ад дэментараў. Вось, і ў той момант якраз такі выявілася, што петуння шмат ведае пра магічны свет. Яна ведае, што такое дэментары, і яна ведае, што магло быць з Дадлі. У той момант мы зразумелі, што Дадлі таксама змяніў сваё стаўленне, бо ён жа сказаў бацькам, што гэта быў не Гары. Нягледзячы на тое, што яму там было плохо неяк, так, што ён быў такі весь у дрэнным стане, бо сустрэча з дэментарам гэта табе не жарты. Усё роўна ён знайшоў гэтыя сілы ў сябе, каб сказаць амаль што адзіную фразу ў той момант, гэта што гэта быў не Гары, Гары зратаваў яму жыццё. І, канешне, гэта неяк змяніла яго погляд, і таму мы атрымліваем вось гэтую сцэну ў прыканцы, калі яны развітаюцца. І больш таго, гэта, я думаю, што шмат каму вядомы факт, Джоан Роўлінг нават думала ўставіць вось гэтую сцэну апошнюю, дзе яны там ужо дзяцей сваіх праважаюць у Хогвартс, што тыпа у Дадлі таксама дзяцёнак маг. І ён яго таксама прыйшоў правадзіць. І гэта б канчаткова іх прымірыла, але яна вырашыла, што гэта будзе проста жорстка па аднашэнню у бок мужа петунні. Вось яна вырашыла так не рабіць. Але гэта быў такі прыкольны паварот, і таксама даў бы нам зразумець, што іх зносіны, хутчэй за ўсё, добрыя у выніку. Цікава, я вось ніколі не думаў, якія стасункі паміж Гары і не стасункі, а адносіны паміж Гары і Дадлі пасля таго, як скончылася сага, пасля таго, як там ён ажаніўся на сястры Рона, не памятаю, на жаль, як ключыць. Слушай, тут можна толькі паразважаць, але мне здаецца, это моя такая асобная думка, што у іх маглі быць і добрыя стасункі, зносіны, так? Яны маглі проста прайсці праз усё тое, што было ў дзяцінстве. І неяк, я не кажу, што яны б сталі сябрамі, так? Але ўсё ж такі гэта сям'я. Я думаю, што на гэта нават магла б Джинні паўплываць, бо у яе вялікая сям'я, адзіная сям'я Гары, гэта якраз такі сям'я Дадлі. Разумееш? І я думаю, што яна магла б свой уплыў такі сюды ўнесці, і маглі б яны паспрабаваць. Я думаю, што, мабыць, нават і атрымалася б. Бо якраз такі была ж гэтая сцэна развітання, я думаю, што магло бы атрымацца ў іх. Сустрэцца там на выходных піўка папіць. Так. Тыпа так.
чаму бы і не. Чаму не? Про піўко і грошавы вопрос. Мы, калі глядзець на фільм, там ёсць такая добрая сцэна, калі Гары прыязджае з Хагридам у банк Грынготс і бачыць сваю ячэйку. І бачыць у гэтай ячэйкі вельмі шмат золата. То бок у яго ёсць нейкія манеты, у яго там сліткі залатыя ёсць нейкія там брыльянты і так далей. Адкуль у Гары Поттера столькі грошай? А тут усё даволі проста. Ну, па-першае, я думаю, што кожны, хто глядзеў гэтую серыю, гэтую сцэну хацеў быць на месцы Гары Поттера, проста хапаць гэтыя грошы, выносіць іх сабе вось праз гэты экран. Але ж, на жаль, мы не ў магічным свеце. І тут, на самой справе, нічога магічнага ў тым, як з'явіліся гэтыя грошы, няма. Чаму? Ну, мы ведаем, што Лілі Эванс была з сям'і маглаў, і дакладна ў яе шмат магічных грошаў быць не магло. Яна там, мабыць, штосьці зарабляла пасля таго, як скончыла Хогвартс, але ж не так і шмат. Ну, не паспела б яна такое столькі зрабіць. Таму, хутчэй за ўсё, гэтыя ўсе, не хутчэй за ўсё, а так і ёсць. Гэтыя грошы ўсе яны з сям'і Поттераў, то бок сям'і Джеймса Поттера. Джеймс Поттер таксама не так уже шмат пражыў гадоў пасля сканчэння Хогвартса, але ўсе гэтыя грошы зарабіў ягоны бацька. Ну, па-першае, сям'я Поттераў гэта была чыстакроўная сям'я, у іх даволі дрэўні род, і мы ведаем, што яны там адыходзяць каранямі да Пэверэлаў, таму ў іх ёсць гэтая мантыя-невядзімка. Вось, і даволі доўга яны там жылі і даволі шмат зарабілі, але ж бацька Джеймса, то бок дзед Гары Поттера, Флемант Поттер, зрабіў прыкольны такое як бальзам для валосся, для ўкладкі валосся. І прыкол, што мы, канешне, гэтага не маглі заўважыць, але гэты бальзам з'яўляўся ў саміх і кнігах, і фільмах. Бо менавіта гэтым бальзамам карысталася Герміёна, калі яна збіралася на гэты святочны бал, дзе яна там проста ўсіх паразіла, там забіла свае прыгажосцю, разумееш, калі яна выходзіла з гэтай зачыскай такой прыгожай, там яна такая ўся была проста неверагодная і ішла пад руку з крамам паказаць Рону, хто тут бацька і каго ён страціць можа. Вось. І яна тады і сказала, што з гэтым бальзамам вельмі шмат траблаў, каб яго нанесці, таму гэта трэба выкарыстоўваць толькі вось для такіх асобых нейкіх выпадкаў. Так вось, гэты бальзам якраз такі прыдумаў гэты дзед Гары Поттера. Калі ён ужо пад канец жыцця зразумеў, што ну, сынок не ў яго бок пайшоў і ён не будзе займацца гэтай кампаніяй, вось ён вырашыў проста яе прадаць, і там ці 3 ці ў 4 разы ён памножыў тое, што было ў сейфе на той момант пасля продажу гэтай кампаніі. Таму амаль што ўсе гэтыя грошы, якія мы бачылі у гэтай неверагодна прыгожай і залатой такой сцэне, гэта якраз такі тое, што засталося пасля продажу той кампаніі. Это грошы дзеда? А ці правільна, так, грошы дзеда. Ці правільна я разумею той факт, што Гары адзіны наследнік гэтых усіх грошай? Так, адзіны наследнік, па-першае, дома Поттераў, і таксама адзіны наследнік дома Блэкаў, бо ўсё тое, што было ў Сіруса, гэта яго хросны бацька, таксама ён жа аставіў Гары. Гэта і дом, і сейф, і грошы, і дамавік гэты такі прыкольны, і гэтак далей. Усё гэта таксама перайшло да Гары. Улічваючы, што і сам Гары потым добра зарабляў, і Джыні добрую кар'еру сабе пабудавала у квідычы. Я думаю, што і іх дзеці, і іх унукі таксама ў грошах траблаў мець ніякіх не будуць. Зразумела, на дзедзе выехалі. Побач, так. Побач садзіць Рон Уизлі, які небагаты сябе, такі, а мне што? Так, слухай, а Рон Уизлі таксама добра ўлаштаваўся, бо Герміёна стала міністэркай магіі, і я думаю, што гэта добра аплачваемая прафесія, так? Ну, і я думаю, што Джыні, калі што магла падкінуць беднаму брату там капеечку нейкую з сейфа, так? Бо я штосьці не вельмі думаю, што Гары Поттер там вельмі бы разбіраўся са сваімі грошамі, колькі ў яго там у сейфе ёсць. Бо, ну, кожны такі вмяемы чалавек, калі патрапіў у той сейф, ён у першую чаргу пералічыў, колькі там гэтых манет ёсць, што гэта за грошы і як гэта можна ўсё патраціць. А яму неяк было пофіг. Таму я думаю, што ўсімі гэтымі грашамі займалася Джыні, і я думаю, што на сваю сям'ю яна, канешне ж, трошачкі так это адсыпала, каб не нуждаліся. Машыну новую набыць. Ну так, змест той, што яны разбілі. Так, мне вось, дарэчы, вельмі падабаецца гэты момант у фільмах, таму што у фільмах вельмі добра бачна, што бацька Уизлі, ён такі фанат маглаўскага сусвету, і ён набывае сабе, зразумела, што ён там мог набыць сабе карету, каб яна сама летала, як там, напрыклад, гэта зроблена ў Хогвартс Легаси. Ён набывае гэтую машыну,
і вось просто як я разумею, Уизлі гэта ж чыстакроўная сям'я, тому што і бацька яны і матка чыстакроўныя поўнасцю, бо мы ведаем, што ну вось Артур Уизлі, так, ён з чыстакроўнай сям'і, і Молі таксама чыстакроўнай сям'і, у яе было 2 браты, але яны загінулі. Вось, але ну мабыць быў не вельмі багаты род ужо, ці просто ўсё яны патрацілі, бо шмат дзяцей, тое што засталося Молі ў наследства, так. Мы ведаем, што вось гэтая цётка там, якая давала гэтую дыядэму для Флёр на свадьбу, яна вось багатая была даволі, бо ў яе там нейкія маёмасці былі, але гэта адзіны такі багаты родственнік, які ў іх застаўся. Таму так, яны былі не вельмі багатыя. І пра гэты аўтамабіль таксама такі прыкол, што калі ён яго набіў і зачараваў, ён выпусціў закон і ўставіў туды вось гэтую лазейку для сабе, каб калі што да яго не прыйшлі, яго не арыштавалі. Таму Артур ён таксама быў такі, ведаеш, не вельмі просты дзядзька, бо там штосьці падшаманіць, каб яму было норма, усім астатнім не вельмі. Тут такі таксама момант ёсць. Яшчэ ёсць грошавае пытанне, ну можа дзесьці аб гэтым казалось, адкуль грошы у сям'і Малфоя? Ну глядзі, Малфой гэта таксама чыстакроўная сям'я. Ага. Яны ўсё сваё жыццё ну як спарваліся з такімі ж рабілі койтус. Так, спарваліся з такімі ж, ну ладно, мелі зносіны, будавалі шлюбы з такімі ж самымі чыстакроўнымі ды багатымі. Часцей за ўсё гэта была сям'я Блэкаў, канешне ж, але і не толькі. Вось. І таму проста гэта вось людзі, якія заўсёды круціліся, малі нейкія прадпрыемствы, круціліся вакол міністэрства, займалі нейкія там пасады гэтым міністэрстве, зараблялі грошы, амаль іх не трацілі. Да і наогул сям'я Малфояў, яна прыбыла адкульсьці ў Брытанію там даўным-даўно, і прыбыла, я думаю, што не з пустымі ўжо тады рукамі, вось, калі пераязджала. Таму тут праз стагоддзі вось гэта ўсё багатства дашло, і гэты статус. Таму так, вось так. І нават Драка выйшаў за не самую бедную сям'ю, так? Ён узяў у жонкі Асторыю Грынграса. Грынграсы гэта там вельмі багатая сям'я. У іх таксама шмат маёмасці, гэтак далей. І таму так, у іх вось гэта збераганне грошаў, ён, мабыць, у крыві дзесьці ідзе, і вось яны яго так і прадоўжваюць. Я яшчэ ведаю, што Малфоі, яны ўладальнікі агромнага будынку памесця Малфоев, якое там проста... Яно было ў дарах смерці ў першай часткі, калі я не памыляюся. Так. Вось, і там можна паглядзець, наколькі багата яны жывуць, таму што, ну, гэта амаль што шляхецкі род. Так, канешне, так. Гэта так і можна сказаць, бо нават калі мы бачылі сцэну, калі Люцыус прыходзіў штосьці там купіць ці прадаць у гэтую краму Корбін і Берг, якая вось гэтыя таемныя цёмныя артэфакты, так, гандлявала імі, што мы бачылі, што вось калі там Люцыус ішоў па кнігам, і Гары быў у краме, але ён быў у гэтым шкафу спрятаны, вось, бо ён не хацеў, каб яго хтосьці пабачыў, ён туды патрапіў выпадкова. Мы бачылі, што Корбін потым кажа там, ну ці гэты працоўнік, я ўжо не памятаю, як яго звалі, што вось там ты такі жлоб, ты мне вось гэта прапануеш, але ж я ведаю, што ў цябе там ёсць і колькі гэта коштуе. Ну тыпа, што паказвае нам яшчэ раз, насколькі яны насапраўды багатыя і колькі шмат чаго ў іх ёсць, разумееш? Таму так, у іх траблаў з деньгамі не было ніколі. Банк Грынготс, так? Так. А ці ёсць нейкая статыстыка? У каго там самая вялікая ячэйка? Ну, глядзі, я неяк шукаў, але ўжо так, ну, буду казаць наўскідку, так, разумееш? Самая багатая гэта Белатрыс Лестрейндж, бо дом Лестрейнджаў быў вельмі багаты. І яна вельмі, так, даволі удачна выйшла замуж, але ж яна не кахала свайго любімага. Ну, любімага, так. Свайго мужа яна не кахала, і проста яна выйшла замуж, бо трэба было, бо бацькі прымушалі. Вось, яна старэйшая была, таму трэба было неяк кагосьці абіраць, і выбар паў якраз такі вось на гэтую сям'ю багатую. Таму яна лічыцца адной з самых багатых. Таксама ж Малфой, канешне, Гары Потар не бедны, далёка не бедны. Ну там дзе, там усё далёка не пусты, так. Адні з самых бедных гэта былі Уизлі, але гэта мы і таксама ведаем ужо.
Цікава. Так, давай далей, калі ісці па Давай. пытанням. Глядзі, першая сцэна, Гаррі Поттера абіраюць у Грыффіндор, і адразу Дамблдар кажа пра забаронены лес, што туды Так. нельга хадзіць, што гэта вельмі апасна, але праз буквально паўфільма мы глядзім тое, што іх адпраўляюць у гэты лес як у Падарожжа. Як пакаранне на самой справе, іх як туды пакаранне, адправілі. так, іх Так. адправілі, і у чым сэнс? Мы берем першакурснікаў, якім, прабачце, колькі там 8, 9, 10, 12, 11. да, там, Вот, ну, яны так. зусім маленькія, зусім Так, маленькія. ну, гэта І так. адпраўляем іх у забаронены лес, дзе можна, ну, там, забіцца. І з імі адпраўляем Хагрыда, які, ну, І ведаеце... сабаку яшчэ. Так, так, Чакай, яшчэ сабака. які увогуле не волшебнік лічыцца, Не таму што... валодае магіяй. Так, і у яго няма Ну, слухай, у палачкі. яго ёсць добры парасон. Ну, якім так. ён такі пшк-пшк. Ну так, але ж гэта не тая магія ў поўным сэнсе. Ну тут тыпа ён шмат чаго не зробіць гэтым парасончыкам сваім, бо ён просто не паспеў гэта ўсё вывучыць, і ён сам казаў, што яму гэта дрэнна давалася. Але ж наконт гэтага пакарання тут такі момант, што а ў гэтым няма сэнсу. Ну вось зусім. Гэта было, ну я думаю, што просто калі так узгадаць, у якім стане Джоан Роулінг наогул пісала першую частку, бо там было шмат траблаў па жыцця, яна там сама была амаль што бездомная, безхатняя, грошаў не было, нічога не было, маленькае дзіця на руках, што рабіць, што і дэпрэсія вялікая, яна вырашыла ж тут, што яна будзе пісаць кнігі і штосьці там гэтаксама рабіць. А тут трэба неяк прасунуць сюжэт. А як яго прасунуць? А трэба паказаць, што тут ідзе нейкае штосьці небяспечнае, што хтосьці забівае гэтых аднарогаў, якія лічацца самымі невіннымі істотамі, так? Як гэта паказаць? Ну не вынесці ж яна аднарога у вялікі зал падчас сняданка, ты паглядзіце, тут у нас забілі аднарога, і вось тут прыбегае такі квырал, адчыняе свой гэты этот самы капялюш, накланяецца туды спіной, каб Волан-де-Морт папіў гэтай крыві. Ну, канешне ж, не. Таму трэба было неяк... Сюр. Это я бачыў такую тэму наконт гэтага прафесара, у якога Волан-де-Морт быў ззаді, што браты Уизлі любілі кідаць яму ці камушкі, ці што. І яны звычайна кідалі ў твар Волан-де-Морта. Так, гэта было. Гэта было такое. Гэта такое вельмі такое вельмі добра гэта адчуваць, што браты Уизлі таксама пабілі Волан-де-Морта такія. Слухай, ну так. Паўдзельнічалі. Раней за Гары. Так. Калі мы кажам вось пра тое, што Малфой пападае у Слізерин, Гары прападае ў Грыффіндор. Ці мог бы Гары як-небудзь пасябраваць з Драка? Ну, слухай, ён мог бы, але тут трэба ўставіць шмат але, якія ператвараюць усю гэтую тэорыю на немагчымую. Ну, бо па кнігам спачатку яны сустракаюцца, калі абодва купляюць мантыі для школы у краме мадам Малкін. І тады спачатку Гары падумаў, што вось прыкольны хлопчык, ён штосьці ведае пра Хогвартс, ён там ведае штосьці пра гэтую гульню Квідыч, і так шмат чаго прыкольнага расказвае, і нібыта з ім трэба пасябравацца, а потым Драка штосьці ўстаўляе пра Хагрыда, і ўся сімпатыя сышла на не, бо Хагрыд быў першы маг, якога пабачыў Гаррі Поттер, адразу яго палічыў сваім сябрам і гэтак далей. Таму атрымліваецца, што ўжо сімпатыя прайшла. Потым Драка смяецца над Уизлі. А Уизлі якраз такі таксама падаліся Гары вельмі добрымі людзьмі, дапамаглі яму пранікнуць на гэтую платформу 9,3 чвэрці, вось патрапіць у гэты цягнік, і там Рон з ім разам і сеў, і гэтак далей. Ужо сімпатыі яшчэ менш. Але ж вось гэтая сцэна, дзе Драка працягвае руку Гары, ты ж ведаеш, з кім трэба сябраваць. Там, вось, абяры мяне. Чаму гэта было зроблена? Ну, я ўпэўнены, што гэта было зроблена па наказу Люцыуса, бо калі Гары у першы раз перамог Волан-де-Морта, так, і ніхто не ведаў, што ён наогул астаўся жывы, проста там нейкі бесцелец і тух. Паглынальнікі смерці, якія не патрапілі ў Азкабан, яны не ведалі, што рабіць далей, бо альбо Гары — гэта іх новы цёмны лорд, альбо ён больш магутны за цёмнага лорда, як ён змог яго забіць, альбо што. Таму тыя, хто застаўся на волі, яны чакалі, пакуль ён з'явіцца, каб зразумець, а што гэта наогул за фрукт. І Люцыус, канешне ж, па сваёй самой структуры, ён заўсёды за тое, каб, ведаеш, быць у выгадзе, каб атрымаць нейкую выгаду і палепшэнне свайго стана. Таму, канешне ж, яму трэба было зразумець, што за фрукт гэты Гаррі Поттер, і
паспрабаваць з ім неяк налаштаваць нейкія сувязі. Як это зрабіць? Праз драка. Але ж драка шмат чаго намалаціў сваім языком, таму гэта ўсё стала немагчыма. Але ж тэарэтычна, калі б драка быў больш асцярожны на словы, менш бы выпендрываўся, мабыць, штосьці бы атрымалася. Мабыць, Гарры Поттер быў бы паглынальнікам смерці, дапамагаў бы Волан-дэ-Морту і... Калі б драка быў адным з персонажаў Хогвартс Легасі, то ён бы 100% з ім бы пасябраваў. Так, таму што ў Хогвартс Легасі нельга просто не пасябраваць з кімсьці, як мне здаецца, таму што я там нагуляў 40 гадзін у гульню і яшчэ ні адной спрэчкі ні з кім не было. Навошта я вывучыў Аваду Кедавру? Я хочу забіваць людзей, а я ж пайшоў адразу... Шкада, што они гэта не дадалі, так. Так, вось мне... Ведаеш, што я яшчэ зразумеў, у чаго вельмі не хапае ў Хогвартс Легасі? Ты гуляў у Ведзьмара? Так. Добрых квестаў? Не, я не пра гэта. У Ведзьмарэ існуе гвинт, як дадатковая гульня. У сусвеце Гарры Поттера вельмі важкія шахматы. І мы гэта бачым і па першым фільме, мы гэта бачым па гульне Хогвартс Легасі, дзе ўсе студэнты, сядзячы ў сваіх пакоях, яны гуляюць у шахматы. Чаму яны не дадалі шахматныя партыі? Але там ёсць шаркі, якія ты можаш прыцягваць. Ну так. Ну вось, было б вельмі цудоўна, калі, то бок усе ведаюць, як гуляць у шахматы, калі чалавек не ведае, ён можа вельмі быстра навучыцца. Так, і было б цудоўна, калі б там, напрыклад, быў нейкі шахматны турнір, дзе можна было б там выйграць нейкую мантыю ці нешта яшчэ. Ну вось гэта у гэтым моманце яны, канешне, вельмі не дажалі, і вось гэта адрознівае такія праекты, як Ведзьмар ад Хогвартс Легасі, які Хогвартс Легасі цалкам добры, ён там 80 і 180, калі казаць так, вось па такой звычайнай сістэме. Але вось некаторыя моманты яны не хапаюць, каб яны іх дакрутылі. Ну так, і ведаеш, я вось толькі пачаў гуляць, і я ўжо разумею, што мяне вельмі раздражняе вось гэта шмат вось гэтага балбатання, што ты не можаш яго скіпнуць. Бо я ўжо хачу Авада Кедавру кідаць, я хачу кагосьці там, ну не забіваць, канешне, але ну магіяй нейкай скарыстацца. Забіваць. Бла-бла-бла-бла-бла-бла. Ну не, мы ж все такія добрыя людзі. Слухай, наконт гэтага вось гэта ланцужок квестаў да Авады Кедавры. Не. Ён добры. Ну я не ён добры. Салазар, ён добры робіць. Але пачатак іх ён такі ты не праходзіў, мне здаецца, іншыя сайт-квесты ад іншых аднакурснікаў. Так, я яшчэ не... Ну вось. Калі параўноўваць, яно добра. Я зразумеў. Ён вельмі добры. Цікава, канешне, цікава. Глядзі. Герміёна правіць ачкі Гары ў другім фільме, рамантуе іх, але ж магія ўнутры за межамі Хогвартса забаронена. У першым. І ці ў першым? У першым, яны ж яшчэ калі ў экспрэсе ехалі. Мне здаецца, з-за гэтага і можна, таму што яна ў магічным экспрэсе. Глядзі, так, я згодзін з Вадзімам, бо ў першым фільме яна іх чысціць. Яна іх не рамантуе, там была нейкая гразь, і яна яго пачысціла іх. І ёй нічога за гэта не было, бо яна ўжо едзе ў магічным цягніку. Там немагчыма зразумець, хто выкарыстоўваў магію, бо акрамя таго, што шмат гэтых дзяцей, акрамя таго, што сам цягнік магічны, акрамя гэтага там таксама ёсць дарослыя магі, як мы ведаем, там могуць ехаць нейкія і настаўнікі, і працоўнікі, і гэтак далей. Таму дакладна вызначыць, хто выкарыстоўваў магію ў гэтым выпадку, нельга. Таму ёй нічога за гэта не было. А ў другім фільме, калі яна рамантуе яго акуляры, па фільму гэта зрабіла Герміёна. Па кнігам гэта зрабіў Артур Уизлі. Вось, але нават калі мы глядзім на фільмы, што ты па ёй нічога за гэта не было, бо зноў-такі яна ў магічным месцы, дзе шмат магаў, ты не можаш вызначыць, што гэта была менавіта яна. Побач шмат дарослых. Яны гэта бачуць як проста недзе кропка на нейкай карце. Здарылася валчабство, так? Хтосьці прымяніў магію. Яны глядзяць, калі там побач ёсць дарослыя магіі, зарэгістраваныя жывуць, все, пытанняў няма. Калі гэта, напрыклад, здарылася, калі быў другі фільм і Добі папярэджваў Гары аб тым, што нельга ехаць у Хогвартс, і тыпа не едзь, і ён тады выкарыстаў гэтую магію, каб зруйнаваць гэты дэсерт, так?
тады ж па кнігам прыслалі Гары такую пагрозу ад міністэрства магіі, што вам нельга парушаць гэты закон, вам нельга прымяняць магію дома, бо у яго не зарэгістраваны дамавік, яго там быць не магло. І наогул магія эльфаў яна не вельмі адслежваецца, адсочваецца, разумееш, бо да іх такое стаўленне было, ну як да ніжэйшых істот, таму іх шмат калі не бралі просто да ўвагі. Акрамя Гары здольных прымяніць магію там нікаго няма ва ўсім гэтым раёне, таму ж канешне ўсё, магія была, ўсё, гэта Гары, бо ён адзіны, але ж на самой справе не. Вось неяк так у них гэта працуе. То бок калі б іншы маг прыйшоў у гэты раён, пачаў бы калдаваць вады кідаўру на ўсіх, яны такі, ну там Гарь жыве. Ну слухай, тэарэтычна так. Калі глядзець на тое, што так, што было ў кнігах, гэта так. Я чаго сказаў пра тое, што яна адрамантавала ачкі, таму што яна тады сказала па фільму «Окулус Репара», што лёгка перавесці, як я рамантую ачкі. Ну тыпа так, але... Цікавы момант. Глядзі, а кажучы пра тое, што Герміёна, яна ж з сям'і Маглаў, так? Я добра ўсё памятаю. Мне здаецца, у якімсьці фільме, у 5-м ці ў якім міністр магіі кажа, што яму трэба пасаветавацца з міністрам Маглаў. То бок міністр Маглаў ведае пра то, што існуе магічны сусвет? Ведаю. Просто гэта такі вельмі тонкі момант, які не улавліваецца ў фільмах, але я яго калісьці заўважыў і такі, што? Вельмі добра паказаны быў у 6-й кнізе. Вельмі добра. Нам вельмі добра там паказалі, якая сувязь паміж міністрам Маглаў і міністрам магіі. Мы ведаем, што міністр Маглаў, ён ведаў пра міністэрства магіі, бо калі змяняецца міністр Маглаў, да яго прыходзіць міністр магіі. І зноў распавядае гэту ўсю сказку, што яны ёсць, хто яны такія і з якімі пытаннямі ён можа да яго звяртацца. У 6-й кнізе нам сказалі, што вось да яго звярталіся, да міністра Маглаў звярталіся некалькі разоў. Першае, калі збег Сірыус. Другое, калі возілі драконаў на вось гэты кубак агня, так. Потым, калі збежала дэментары, збеглі з Азкабана, збеглі вось гэтыя паглынальнікі смерці, калі пастаў Волан-де-Морт, і зноў, калі ўжо яго змясцілі, і ён прыйшоў як прадстаўляць свайго прыемніка, разумееш? То бок, шмат разоў ён туды хадзіў. Вось. Сам візіт ён назначаўся праз партрэт, і у кабінеце міністра Маглаў вісеў партрэт першага міністра магіі. Яго нельга было зняць. Там нават нам казалі, што ён там шмат пытаўся зняць гэтую карціну, бо яна яму здавалася нейкай такой нейкай незвычайнай, а потым праз яе яшчэ і прыхадзіў да яго міністр магіі. Ён намагаўся гэтую карціну зняць, але яе прыклеілі назаўсёды і ніяк ён яе зняць не змог. Таму так ён ведае. Вось такая сувязь там ёсць, але ж толькі пра нейкія такія пытанні, якія могуць датычыцца таксама і Маглаў, як увоз нейкіх, ведаеш, істот спецыяльных накшталт драконаў, якія небяспечны для людзей, нейкія такія вялікія здарэнні, якія здарыліся ў частцы магічнай. Вось, і калі там штосьці адбываецца, накшталт таго, як калі вось вярнуўся Волан-де-Морт, пашлі гэтыя забойства, прыродныя ўсялякія катаклізмы і гэтак далей. Вось тады таксама пра гэта паведамляюць, што гэта прырода якая, што яна не вельмі звычайная, што яна магічная. Ну, тыпа, звычайныя людзі не ведаюць пра гэта, канешне ж. А ты гэта ўсё прачуць, але так як ён галоўны, ну, лічыцца галава краіны, то ён ведае. Ён вінен ведаць, каб разумець, што адбываецца, і змагсці кіраваць сваімі падчынённымі так, як трэба, каб гэты статут аб вось гэтай секрэтнасці магіі ён не быў парушаны. То бок гэта кожны прэзідэнт новы ведае? Ну, тыпа так.
Цікава. Ну, мабыць, яны потым знішчаюць успамін, нам гэта ўжо не сказалі. Вось я только хацеў пра гэта адзначыць, таму што мы ж бачылі, як Герміёна знішчае ўспаміны сваіх бацькоў, і, мабыць, яны проста сціраюць гэтыя ўспаміны і далей проста распавядаюць на новаму міністру магіі. І там агародніна ўжо такая. Мне проста цікава той момант, што у сусвеце Гаррі Поттера же Брытанія займае вельмі моцную частку брытанскай імперыі. Ну, не імперыя, як Брытанія, як звычайная краіна. І Брытаніяй же правіць на той момант каралева. Цікава проста, а каралева ведае пра магічны сусвет? Яны ж прыносяць прысягу ўсё ж такі каралеве. Слухай, ну каралева... Мне здаецца так, таму што ты бачыў відэо, дзе яна з гэтым медведзем размаўляла? З Паддзінгтоном. Мне здаецца, пра Я Гаррі думаю, Поттера. што ведае, так. Я думаю, што ведае, бо глядзі, нават калі так паглядзець у гісторыю, акунуцца, што статут, ён там 1700 нейкія там гады, так, быў уведзены. Да гэтага моманту яны жылі даволі адкрыта. І калі мы кажам пра тое, што каралеўская сям'я гэта вось непарушальная дынастія, там, так, яны там перадавалі гэтыя бразды праўлення адзін аднаму, усё можа быць, што яны ведалі і проста расказвалі, што гэта было праўда і што, мабыць, ім не сціралі гэтыя ўспаміны, бо ў той момант яны сапраўды кіравалі краінай. Вось гэта потым уже былі прэм'ер-міністры, яны сталі такая, типа, проста функцыя такая для віда. Глядзі, наступнае пытанне. Дамблдор вялікі маг. Гэта несумненна. Мабыць, адзін з самых вялікіх, якія жывуць у сусвеце Гаррі Поттера, і там, мабыць, да яго бы там былі нейкія магі, якія былі больш моцнымі, чым ён, але на там момант 20-го стагоддзя ён самы моцны маг. Чаму ён як чалавек, які кіруе Хогвартсам, які з'яўляецца яго дырэктарам, не адчыніў тайны пакой і не забіў Васіліска? Ну, глядзі, тут трэба падумаць вось так. Па-першае, так, таемная комната была адчынена ўжо, калі ён быў у Хогвартсе. Так. Ён быў ужо настаўнікам, упершыню. Тады яе, не гледзячы на тое, што быў тады свой там склад настаўнікаў, быў другі дырэктар, яны не змаглі знайсці гэтую комнату. Чаму? Бо каб яе знайсці, трэба чуць і слышаць, дзе гэты поўзае Васіліск. Гэта чуць можа толькі той, хто размаўляе на змеінай мове. Гэта рэч даволі рэдкай, Дамблдар не змееўст. Разумееш? І знайсці змееўста даволі складана, бо яны яшчэ і, хутчэй за ўсё скрываюць гэтую здольнасць, бо гэта, лічыцца даволі такім не вельмі прыемным, так, як там кажуць, red flag, разумееш? Тыпа, штосьці з гэтым чуваком не так. Таму і атрымліваецца, што ты не чуеш гэтую змею, ты яе не разумееш, як ты яе знойдзеш. Вось. І па кнігах нам казалі, калі вось казалі пра гэтую таемную комнату, нам казалі, што замак шукалі, аглядалі некалькі разоў. Шукалі у кожным там закутке шукалі, як можна адчыніць гэтую комнату. Але што памятаеш, што каб адчыніць яе, трэба паразмаўляць на змеінай мове. Чаму Рон змог адчыніць гэтую комнату потым, калі там з Герміёнай у апошняй часткі пашлі гэтыя клыкі браць? Бо ён быў у той момант, калі Гарры адчыняў гэтую комнату, і ён запомніў, што ён казаў, і ён проста падбіраў падобныя гукі, бо яго не з першага разу атрымалася яе адчыніць. У фільме, дарэчы, гэта не паказана, што не з першага разу. Вось, у кнігах нам казалі, што ён падбіраў гукі, ён змог падабраць, ён гэта казаў сам. Вось, і яму таксама гэта было не вельмі проста, бо ён жа ж не ведае, што Гарры казаў, разумееш? Ён проста падбіраў па гукам і змог падабраць. А калі ты не чуў, як ты падбярэш? Ну то так. Ніяк. Глядзі, у мяне такое пытанне, кажучы пра Васіліска. Яд Васіліска знішчвае крэстражы. Унутры Гарры быў крэстраж. Чаму з Гарры нічога не адбылася, калі Васіліск яго параніў? Глядзі, у Гарры у нас гэта адушаўлёная істота. Ён у нас не прадмет. То бок трэба было яго звычайна забіць абавязкова. Яго трэба забіць было. Бо калі нават мы казалі пра Нагайну, так, што чаму Нагайна засталася апошнім крэстражам, бо яна жывая істота. Яе недастаткова проста параніць, яе ранілі. Але яе трэба забіць, каб сапраўды памер крэстаж. Бо калі ёсць нейкая цеплыня вось гэтай энергіі ў жывой істоце,
ён цепляецца за гэтае жыццё. Таму трэба было Гары забіць. Чаму, калі Гары шоў у апошняй часткі у гэты лес да Волан-де-Морда, ён шоў, каб яго забілі. Ён шоў гатовы памерці, бо без таго, каб ён не памёр, немагчыма было знішчыць крыстраж, які быў у яго унутры. Вось. Таму атрымліваецца, што гэты, калі б не з'явіўся бы Фенікс, калі б ён яго не залікаваў і Гары помер бы таксама і крыстраж. Але ж, мы ведаем, што тады б не было астатніх 5 кніг, і грошаў было б нашмат менш. Таму так нельга было зрабіць. А вось такое пытанне наконт змеінай мовы. Яна дзе-небудзь яшчэ трэба, акрамя таго, каб адчыняць тайную комнату і размаўляць са змеямі? Чыста тэарэтычна ты можаш сабраць сабе армію змей, такіх вельмі апасных, і проста натраўліваць іх на кожнага, хто табе не падабаецца, казаць «Кусай яго!» І яны такія ідуць і проста такім роем нападаюць. Слухай, армія павукоў-то ёсць? Армія павукоў ёсць, можна стварыць армію змей, так. Так, калі ты валодаеш змейнай мовай, то яны табе ўвогуле беспрекаслоўна падчыняюцца? Не зусім, мабыць, не зусім так. Ці зметка, а я не хочу сёння нікога забіваць. Я хочу пайсці пацука забіць. Не хочу я Волан-де-Морта. Заб'е ён яе, і гэта, ведаеш, будзе такое паказальнае пакаранне для астатніх. Тыпа, альбо так, альбо ніяк. Чувакі, ўсё, вы тут папалі. Слухай, ці правільна я разумею, Гары ведае за змейную мову, якая называецца Парселтанг, калі я не памыляюся, з-за таго, што ў ім знаходзіцца частка душы Волан-де-Морта. Так. Волан-де-Морт знішчыў сам сваю частку душы у Гары Поттера. Ці перастаў разумець Гары Поттера змейную мову? Перастаў. То бок гэта прапісана. Гэтая здольнасць перадавалася, як нам казалі па кнігам, толькі па лініі Салазара Слізерана. Гары ніякага датычання да Салазара Слізерана не меў. Так, іх аб'ядноўвае з Томам Рэдлам тое, што яны таксама выйшлі з рода Паверэлаў, і ў іх па сям'і перахадзілі гэтыя дары смерці, так? У аднаго адзін, у другого другой. Але ж да Салазара Слізерана ўжо сям'я Поттера, вось гэтая ветка, яны не мелі ніякага датычання. Цікава. Я толькі зараз зразумеў сувязь паміж Салазарам Слізераном, які ёсць у гульні Хогвартс Легасі. Што гэта адзіны чалавек. Што гэта адзін і ты же чалавек, так. Нічога сабе. Мне ўвогуле было вельмі цікава наконт гэтага Парселтанга, ці ёсць там клуб, дзе сустрачаюцца людзі, якія могуць паразмаўляць. Як мы, беларусы, сустрачаемся паразмаўляць на беларускай мове. Гэта вось зайдзі ў кожную бухгалтэрыю, ты знойдзеш. Вельмі добра. У мяне вельмі простае пытанне. Златавуст Локанс. Я ведаю, што яго імя не так лакалізоўваецца з ангельскай мовы. Гэта важна. Гэта настаўнік абароны ад цёмных іскусств, ад цёмных мастацтв у другой кнігі. Як маглі ўзяць ідыёта на працу? Ён жа... Добра. Ён ідыёт. Натуральны ідыёт. Ён ідыёт. Але ён ідыёт, які прыдумаў сабе бізнес. З фантазіяй. Разумееш? Не зусім з фантазіяй ён. У яго было два такіх сапраўды мастацтва. Ён два талента. Першы талент – гэта знайсці чалавека, які зрабіў штосьці магутнае і сапраўды геройскі нейкі паступак. Другой талент – сцерці яму памяць і дастаць яго ўспамін. Гэта ў яго было два талента. Усім астатнім ён быў проста ніякі. Сапраўды. Ён запісваў усё з ўспаміна чалавека, якога памяць ён скраў, разумееш? Але чаму ён патрапіў у Хогвартс? Вось уяві сабе вакансію, так? Добрый дзень, мы шукаем настаўніка абароны ад таемных мастацтваў. Тут такая справа, у прошлым годзе у нашага настаўніка на затылке сядзеў Волан-де-Морт, мы яго забілі, нам патрэбны новы. Дасылайце свае рэзюме на e-mail hogwarts.com, разумееш? Я не думаю, што шмат будзе жадаючых пасля гэтага. Вось, бо мала ли што. І таму ж казалі, што гэтае месца, яно нібыта проклята, бо там, пачынаючы з Квірла, ўсё пайшло неяк не так. Чаму менавіта Локанс на гэта пагадзіўся? Па-першае, ён ідыёт. Тут можна і скончыць на самой справе гэты спіс, але, па-другое, я ўжо дакладна не памятаю, колькі яму год па кнігам, але па фільмам ён такі ўжо мужык пад 40, разумееш, мінімум.
Мабыць, і па кнігам таксама. Але чым прыкол? Ну, вось ён паездзіў па свету, пакраў гэтых успамінаў, панапісаў шмат кніг. Ну, колькі ты яшчэ так будзеш ездзіць і шукаць, бо, разумееш, чым больш гэтых кніг будзе, тым больш ёсць верагоднасць, што ты штосьці прапусціш, і дзесьці гэта ўсё вылезе, разумееш? А тут магчымасць, ты сядзіш, у цябе дах ёсць, кормяць, зарплату плацяць, а яшчэ і кожны год твае ж кнігі ў праграме, і кожны год твае кнігі ўжо 100% купляюць у вялікай колькасці. Чым не бізнес, чым не добра. Ён жа не думаў, што там зноў нейкая вось гэта таемная комната з'явіцца і будзе зноў траблы нейкія. Ну, хто такое мог ведаць? Калі б ён там на 10 год пазней ці 10 год раней, ён бы сядзеў сябе і ўсё было добра. Мне зараз цікава, а калі ён крадзе чысці ўспамін, так, ці забірае ён яго навычкі? Ну, там не, навычкі не. Заклёны, якія ведае той. Мне здаецца, не. Мне здаецца, што гэта рабіў праз омут памяці, напрыклад. Ён проста забіраў успамін, глазамі чалавека глядзеў на дзеянне, якое ён зрабіў, і проста потым перапісваў гэта тэкстам, каб выпусціць кнігу. Мне здаецца, ты глядзі, што... Так, ну так гэта і было. Гэта сапраўды так і было. І ты глядзі, нават калі ты забіраеш памяць, нават калі там памяць аб нейкім заклёне, так? Ты ж не забіраеш саму здольнасць стварыць гэты заклён. Табе ўсё роўна трэба яго вывучыць. Калі ты не здольны, ты яго не вывучыш. І гэта ж, разумееш, і гэта ж памяць. Ты ж, яна ж у цябе не прыжываецца, ты можаш яе паглядзець праз вось гэты вір памяці, але ты сабе яго не вставіш, разумееш? Ну, тут так не працуе. Зразумела. Мы зараз размаўляем в большасці пра другую кнігу і другі фільм. Глядзі, каб скончыць пытанне з Парсілтангам, Гары толькі 2 разы за першыя 2 кнігі ну, за першыя 2 фільмы. Я чытаў толькі першы. Так. Ён толькі 2 разы размаўляе са змеямі. Гэта неяк зашкварна? То бок, калі ён размаўляе ў другі раз, калі ідзе магічная дуэль, людзі ад яго шарохаюцца. То бок, гэта не прэстыжна, таму што калі паглядзець збоку, гэта даволі рэдкі навык, пра які амаль што ўсе ведаюць, таму што ўсе ад яго шарохаюцца. Гэта як айчышнік у 2000-х. Амаль што. Але, глядзі, тут проста трэба разумець, што, па-першае, гэта навык, усе казалі, што тыпа гэта навык нашчадка Салазара Слізерна. У Салазара Слізерна такі сабе піар-кампанія была ў свой час, разумееш? Што ён вось быў супраць гэтых маланароджаных, ён хацеў толькі чыстакроўных у свой факультэт браць, аб яго факультэце не вельмі добрая такая слава ідзе, разумееш, там шмат цёмных гэтых магаў выйшла з гэтага факультэта і таму падобнае. Таму сам гэты навык, ён уже вось праз гэты ўсе нагаворы, ну, лічыўся не вельмі добрым, так? Чамусьці. Ну, я асабіста нічога ў гэтым дрэннага не бачу, наадварот, можна армію змеяў стварыць і пайсці вершыць дабро. Вось. Але ж лічыцца, што гэта не вельмі добра. І, па-першае, глядзім, у якіх абставінах ад яго сталі штурхацца і ў якіх абставінах ён скарыстаўся гэтым. Гэта было падчас дуэльнага клуба, так, які вырашыў стварыць вось гэты златавуст Локонс. І гэта было, калі ён там спрабаваў адвадзіць змяю ад магланароджанага хлопчыка Джасціна Флінч-Флетчі. Вось. І глядзі, у той момант ужо была адчынена таемная комната. Усе ўжо хадзілі, шукалі гэтага нашчадка Слізарына, карты Таро раскладвалі, да Трэлоні хадзілі, хто ж ён, скажы нам, дарагая. А яна ўсё, ніхто ім нічога не казала, і ні Юшка там ім нічога не магла падказаць, ні карты гэтыя, ні гэтак далей. І все хадзілі і гадалі, хто ж гэта ён такі. А тут выяўляецца проста хлапец, які такі... І змяя ідзе на гэтага хлопца. Ну, не вельмі добрая піар-кампанія атрымліваецца для яго навыка, разумееш? Ну, так. Таму і слава такая пайшла. Таму гэта і лічылася так, што гэта не вельмі добра. Вось. Але па факту, гэта ён гэты навык змог у дабро сваё ператварыць, бо ён змог адчыніць гэту таемную кімнату, каб яе закрыць. Ён змог потым адчыніць гэты медальён, каб разбіць крыстраж. Вось. Праз гэта Рон з Герміёнай дасталі гэтыя клыкі Васіліска, якога ён забіў, каб прыбіць яшчэ астатнія крыстражы. Таму, ну, па факту гэта пайшло на дабро.
просто знішчыў маю думку. Добра. Мяне зараз не пакідае мысль аб арміі змей. Ты Гэта казаў, трэба запісаць. Так. ты казаў пра магічныя дуэлі, а чаму яны ўвогуле так з'яўляюцца мала ў кіно? Чаму мы толькі бачым адзін момант? Таму што я памятаю, што я недзе ў тиктоке бачыў цікавы факт, што брат Дамблдора быў вельмі добрым дуэлянтам, і ён казаў заўсёды, што яму надта прасцей размаўляць не словамі, а выйсці на дуэль. Чаму нам так мала паказваюць гэтых дуэлей? Быдла. Ну, ён такі, так. Ну, глядзі, чаму нам так мала паказваць гэтыя дуэлі? Бо я думаю, што, па-перша, іх не было шмат і ў кнігах. Разумееш, а экшана было і так дастаткова. І самая моя асабістая боль гэта 6-й фільм, бо там так шмат экшана выкінулі на самой справе. Там, ну, гэта аддзельнае пытанне, гэта можна так асобна потом паразмаўляць, калі астанецца час. Але ж пра дуэлі. Ну, наогул, што такое дуэль? Дуэль гэта такая магічная спроба абкашляць нейкія пытаннічкі паміж людзьмі, разумееш? Тыпа, ты там забраў мою жонку, я заберу твоё жыццё, ўсё лагічна. Ну, але праз дуэль, так? Ну, вось гэтыя таксама вось гэтыя там дуэлі, тыпа там, якія былі шмат апісаныя ў расійскай літаратуры, напрыклад, вось гэтыя ўсе там Евгенія Онегіна і таму падобнае. Яны былі вельмі папулярныя ў свой час. І таму тут вось такі аналаг тых жа самых дуэляў. Разумееш, чаму іх было так мала паказана? Ну, наогул я не разумею, бо яны шмат проста чаго выкінулі. Бо на самой справе ў другой кнігі там жа усе былі ў дуэлях. Яны ж іх разбілі не проста типа вось такі вялікі дыван, на ім стаіць з аднаго боку драка, з другім боку Гары, і ўсе такія замест таго, каб навучацца, просто глядзяць такія: вау, яны там штосьці вырашаюць, круто, а мы просто пастаім. І калі на нас нападуць, мы таксама просто пастаім. Ну, у фільме гэта здаецца так, але па кнігам кожны быў адзін супраць аднаго. Там, напрыклад, Герміёна была супраць гэтай Малефісенты Булстроту, якую яна валасіну скрала кота, і ператварылася трошачкі на фуры, разумееш, потым у выніку. Дуэлей было шмат. Што мы ведаем яшчэ пра дуэлі? Дуэль была паміж Дамблдорам і Гріндавальдам, было некалькі дуэляў паміж Гаррі Поттерам і Волан-дэ-Мортам, а Волан-дэ-Морт заўсёды лічыў, што врага трэба знішчаць, асабліва вось такога врага трэба было знішчаць неяк афіцыйна, таму вось і ён усё гэта спрабаваў рабіць па правілам дуэлі, што на кладбішчы, што на потым ужо, калі ўсё скончылася падчас іх фінальнага такога фінальнай бойкі. Вось, хто яшчэ там быў? Да, здаецца, што вось яшчэ па кнігам дуэльны клуб гэты ён быў вось на другім курсе і на 7-м курсе, але там ужо гэты дуэльны клуб прыдумалі гэтыя паглынальнікі смерці, яго вярнулі, каб проста вучні атрабатывалі адпрацоўвалі адзін над ім гэтыя там усялякія цёмныя заклёны, разумееш? Вось, таму больш не так. У нас шмат было дуэльных клубаў у гульнях разных. Вось праз гульні мы там ведаем, што там былі дуэлі там у сярэднявеччы. Нават мы ведаем тую дуэль, дзе ўпершыню быў выкарыстаны экспельярмус, што там чараўніца выйшла супраць мужика, які усіх там пабедзіў, там быў вельмі моцны, на такая экспельярмус, і он пык-мык, усё, палкі няма ў руках. Вось, завяла палка. Таму вот неяк так. Але гэта тэма вельмі цікавая, і шкада, што яе так не вельмі добра раскрылі, бо тут, ну, свая асобная культура, разумееш. Я вельмі спадзяваўся на тое, што гэта добра раскроюць у Хогвартс Легаси, і калі я ўбачыў у пачатку гульні дуэльны клуб, я такі: ага, з гэтага нешта зрабілі цікава. А там табе далі 3 дуэлі. А тебе далі 3 дуэлі і ўсё. І мне здавалася, што можна з гэтага там на... Я просто спачатку лічыў, што яны ж абвесцілі тым, што будзе дуэльны клуб. Тебе ёсць арэна цёмных мастацтв. І я думаў, што праз гэты дуэльны клуб я буду навучацца нейкім новым заклёнам. І якія вось там баявыя заклёны, якія я магу выкарыстоўваць. 5 шаркаў над хлопцамі там палопае, а потым вывучыш. Так. Вось. Давай пакрышачкі пераходзіць к 3-й кнігі і 3-му фільму. Глядзі, Сірыус Блэк — гэта хросны дзядзька Гаррі Поттера, якога засунулі ў турму. Чаго яго не маглі адмазаць, як адмазалі таго ж самага Снейпа, які увогуле быў паглынацелем смерці. Чаму Сірыус Блэк сядзіць у турме, а пры гэтым Северус Снейп ходзіць на свабодзе? Ну, на самой справе ў гэты момант ён у кнігі апісаны,
але ён ведаеш тут табе далі адзінку і тут табе далі адзінку, а скласці ты вінен самастойна, разумееш. Таму калі ўжо складаць разам усё гэта, вось атрымліваецца такі адказ, што чаму падумалі, што Сірыус прэдаў Потараў, бо яму ж і гэта таксама ўмянялі ў віну, так, бо Потар Джеймс назначыў вось гэтым зберагальнікам тайны, дзе знаходзіцца іх месца жыхарства, Пітеру. Але усім яны сказалі, што зберагальнік гэта Сірыус, каб заблытаць. Нават чальцы ордэна Фенікса не ведалі, хто сапраўдны гэтай тайні, так, абаронец, што гэта менавіта Пітер. Таму нават чальцы ордэна Фенікса лічылі, што Сірыус прэдаў, здаў гэтую тайну, таму Потараў забілі, а ўжо Пітер пайшоў так тыпа разбірацца з ім, абкашліваць пытаннічкі. Таму ніхто і не думаў неяк разбірацца, капацца ў памяці Сірыуса і гэтак далей, бо ўсё нібыта відавочна. Ці ведаў пра гэта Дамблдар? Невядома, мабыць, і не ведаў. Мабыць, сапраўды не ведаў, што Джеймс сказаў Пітеру гэтую тайну, а не Сірыуса, як ён усім сказаў, разумееш. Таму і ніхто і не шукаў. Плюс Пітер ўсё ж такі быў даволі, не вельмі моцным, але хітрым. І ён змог усё абставіць так, каб сведкі казалі пра тое, што вось там Сірыус крычаў, што ён яго заб'е і так далей. А мы ўзгадаем, што Сірыус даволі эмацыйны чувак, ён не вельмі глядзіць за тым, што ён кажа і як ён кажа. Таму мы атрымліваем вось гэтую сцэну, дзе нібыта ён крычы, што я табе заб'ю, потым гэты ўзрыў, і ўсё, маглы памерлі, астаўся толькі вось гэты маленькі палец, і тыпа ўсё ён забіў яго і сам стаіць ржэ. А ён ржэ чаму? Бо ён памеціў, што гэты атрубіў сабе палец, узарваў гэтую бомбу і проста ператварыўся ў крысу і збег у каналізацыю. Вось. Таму Сірыус стаяў і ржаў. Але ж, канешне, яму гэта не дапамагло. Але яму яго здольнасць сабакі, што ён мог ператварацца ў сабаку, дапамагла перажыць Азкабан. Што таксама вельмі добра пра яго. Распавядзі, як дапамагло? Глядзі, Азкабан сцерагуць хто? Дэментары. Менавіта яны высасваюць з цябе усю радасць жыцця, мабыць, і душу, калі гэта патрэбна. І таму там проста людзі пачынаюць хварэць, загінацца, сходзяць з ума. На ём зажывала ўсё як на сабаке? Не зусім. Тэорыя вельмі добрая, але па факту яго зажыралі толькі блохі, нічога на ём не зажывала. Гэта яго дэментары. А чаму ён перажыў дэментараў? Бо ён ператвараўся ў сабаку, а ён жа быў не зарэгістраваным анімагам, ніхто не ведаў, што ён наогул сабака. Вось, і нават дэментары таксама не ведалі, і таму яны ведаюць свой гэты прыемнік, як радыалакатар не налаштавалі на сабаку, на эмацыйны дыяпазон сабакі, так? Таму яны былі налаштованы толькі на людзей. А тут падходзяць да камеры, нібыта нічога няма, ніякай вібрацыі, можа помер. Ці можа ўжо ўсё, канчаткова з'ехаў, нічога там з яго няма. Вось. А праз тое, што ён ператвараўся ў сабаку, ён зберагаў свой нейкі розум. Бо ягоныя эмоцыі не маглі счытаць, бо я не думаю, што вось ты падыдзеш да сабакі нейкай выпадковай, якую ты не ведаеш, так, і зможаш счытаць яе эмоцыі. Так, вельмі добра счытаць яе эмоцыі. Думаю, што будзе цяжка. Таму вось і тут не спрацавала. Вось так ён і перажыў гэты Азкабан. Да і наогул, нават калі казаць ужо далей пра дэментару, я ведаю, што там далей было такое пытанне, ўжо сразу, калі затронуў, так адкажу, што дэментараў можна захішчыць свой разум нейкімі сродкамі. Гэта той самы патронус, якога накаставаць можа далёка не кожны, бо трэба вось там за долю секунды зразумець, якой у цябе самы шчаслівы ўспамін, узгадаць яго, зарадзіцца гэтым шчасцем, так, і выклікаць патронуса. Вось, бо, напрыклад, калі б мне сказалі, а давай-ка ты за одну секунду узгадаеш, які у цябе самы шчаслівы ўспамін, я скажу, да вы што, прабачце. Вось, таму я думаю, што шмат хто таксама. Вось, альбо гэта аклюменцыя.
і менавіта снег вучыў сваіх вучняў, калі ён ужо стаў вось гэтым настаўнікам абароны, што аклюменцыя можа дазволіць і кантроль над разумам можа дазволіць пазбегнуць вось гэтага кантакта з дэментарам. Ты можаш просто закрыць свой разум, яны не смогуць чытаць твои эмоцыі, яны не смогуць нічога з табе пасасаць, разумееш? Ну, эмацыйнага я маю на ўвазе. Гашотку в пол, иначе дементары отсосут нам радость. Ну так. Вось, таму Сірыус змог збегці, бо, па-першае, ніхто ж не ведаў, што ён сабака, ён проста ў нейкі момант змог пералезці, ён быў вельмі худы, ён змог проста пралезці праз рэшотку. Ён мог гэта зрабіць у першы дзень. Што? Ён мог гэта зрабіць у першы дзень. Мог, але я не ведаю, чаму ён гэта не зрабіў. Слухай, глядзі, Волан-де-Морт павержан, а Сірыус Блэк, ну задзяўбаўся. Ён такі... Чаму б не пасидзець просто і нічога не парабіць? Некалькі 20 гадоў. Да, я чакаў 17 гадоў в Азкабане. Слухай, у мяне ёсць пытанне, якое вельмі мяне палохае, таму што напрыканцы трэцяга фільма Сірыус паклікаў Гары жыць да сябе на лета. Так. Ці жыў у яго Гары, ці з'ехаў хаця б на одно лета Гары ад Петунні, каб бліжэй пазнаёміцца з Блэкам, таму што ён яго хросны бацька? У выніку не. На жаль, не. Адзіны раз, калі ён там у выніку быў, гэта было лета перад 5-м курсам, калі ўжо налаштавалі гэтую штаб-кватэру ордэна Фенікса ў доме Сірыуса. Вось тады ён уже там на некалькі тыдняў патрапіў да Сірыуса туды. Але ж, разумееш, гэта не было тое, чаго чакаў Сірыус у поўнай меры, бо там было шмат іншых людзей, былі ў Уізлі, у іх проста не было магчымасці пабыць адзін сам на сам, разумееш, такі, паразмаўляць па душам, даведацца пра адзін аднаго, зразумець адзін аднаго, разумееш, у іх не было проста такой магчымасці. Тут ужо, я думаю, што гэта пытанне да Дамблдора, бо гэта было цалкам яго рашэнне, цалкам яго забарона. І чаму ён так зрабіў? Не вельмі зразумела, бо можна было, канешне, так, там быў там чэмпіёнат па квідзічу быў, так, пасля 3-го курса і гэтак далей, але ж усё роўна можна ж было, каб ён там на 2 тыдні завітаў да Турсляў, так, пабываў дома, зберог гэтую абарону, якая была вось праз тое, што мы казалі на пачатку, што Лілі аддала сваё жыццё, вось гэтую абарону ён зберог, бо ён назваў домам і прыехаў туды. А потым яго спачатку да Сірыуса, а потым да Уізлі, каб ужо патрапіць на гэты чэмпіёнат па квідзічу. Чаму так было нельга зрабіць, не вельмі зразумела. Яшчэ вельмі цікава, таму што ў 5-м фільме ёсць вельмі добрая сцэна, калі перад тым, як забіваюць Сірыуса Блэка, ён сябе паказвае як вельмі добры дуэльны маг, які просто сам цалкам добра раскідывае паглынацелі смерці, і ён бы мог абараніць Гары Поттера, ці што, калі б ты яго жыў дома, таму што, як мне здаецца, Сірыус Блэк не хер з гары, і ён цалкам, калі клікае да сябе Гары Поттера, ён просто разумее, што... Цалкам разумее, што ён здольны яго зберагчы. Гэта так. Бо калі яны вучыліся ў школе, мы ведалі, што Люпін быў адзін з найлепшых вучняў. Вось, не гледзячы на сваё такое маленькае махнатае забаляванне, так, ведалі, што таксама Джеймс і Сірыус, яны недалёка ад яго адыходзілі. У іх былі праблемы, траблы з дысцыплінай, але па здольнасцям яны былі даволі добрыя, асабліва ў дуэлях. І гэта падкрэслівалася, што яны былі, з імі ўсё было добра. І самае галоўнае, што так, што праз тое, што Сірыус не страціў розум у гэтым Азкабане, ён смог зберагсці свае магічныя здольнасці. Таму зноў-такі гэта пытанне ўжо да Дамблдора, чаму ён не дазволіў гэта зрабіць. Тут гэта так і не зразумела, но мне лічна, мне асабіста так і не зразумела, чаму так. Блін, мне вельмі шкада, што Гары так і проста не смог пазнаёміцца са сваім хросным бацькай. Ты разумееш, тут нават, добра, вы не дазволілі там Гары паехаць да Сірыуса, але ж можна хаця б было дазволіць яму пісаць. Так, ліставацца каб ён лісты дасылаў. А тут жа нічога, разумееш, нічога. І яшчэ такі момант, што пасля 3-й кнігі, пасля таго, як Сірыуса вызвалілі, ён жа спачатку паехаў з гэтым гіпагрыфам, клювакрылам у нейкія цёплыя краіны,
і Адпачыць. там хаваўся, так, Пачыліся. загараў і грэў свае костачкі. Вось, мабыць, там атрымліваў ўсю асалоду жыцця, і як сабачага, так і чалавечага. Вось, у гэтых цёплых краінах. І вярнуўся ён ужо ў Англію тады, калі Гары напісаў яму, што ёсць траблы з тым, што яго абралі удзельнічаць у гэтым чэмпіянаце, і штосьці тут не тое. Вось тады Сірыус вярнуўся, і зноў-такі ён вярнуўся, нягледзячы на тое, што яму нібыта было і небяспечна вяртацца, бо ён усё роўна лічыўся вінным, і яго шукалі і дэментары, і так. Вось, але ж усё роўна ён хацеў неяк абараніць Гары, нават прабраўся ў Хогсміт бліжэй да Хогвартса, каб быць побач. Вось, і зноў-такі, ну, разумееш, калі ў цябе ёсць хата, калі ты там быў у цёплых краях і з грышамі, і там добра мог нарэшце паесці чагосьці, там, і да адпачнуць, тут ты вяртаешся, жывеш у нейкія пяшчэры, і зноў ловіш нейкіх крыс, пацукоў, ну, такое сабе. Але ж ён гатовы быў гэта зрабіць, гатовы быў вось зноў сваё жыццё, камфорт свайго жыцця паставіць пад сумненне, каб проста быць побач з Гары, каб змагці яго неяк, мабыць, абараніць. Таму гэта сапраўды вельмі шкадана, што, ну, не атрымалася ў іх. То бок мы можам так сцвярджаць, шмат што часу. Сірыус Блэк любіць Гары, што Канешне, так. Просто гэты міла. момант ён не вельмі добра прасочваецца па фільмам, таму што па Так. фільмам ён там буквально 3 разы з'яўляецца, і ўсё, там ёсць адна сцэна, дзе ён яшчэ худы толькі збяжаўшы з Азкабану, адна Так. сцэна, дзе яго твар вылазіць з полымя, две сцэны, дзе яго твар вылазіць з полымя, Так. і адна сцэна, дзе яго забіваюць, і мы просто не паспяваем пазнаёміцца з Сірыусам Блэкам. Я наколькі чуў, у Джоан Роўлінг на той момант было не вельмі салодкае жыццё, калі яна па сюжэту забівала Сірыуса Блэка. У яе таксама ці бацькі, ці хто ў яе помер у той момант. Так, было такое. Вось, і яна пачынае цалкам згушчаць колер кніг, калі мы выходзім да нават па фільмам бачна, як змяніўся ўвесь да акцэнт. кубка агня, я хацеў сказаць. Так, і мы вось адразу на кубкі агня мы ўжо бачым гэта непрабачальныя заклёны, пра якія мы зараз будзем з табой размаўляць. І тое, што цалкам, мне здаецца, і па кнігам, так, таму што я прачытаў першыя 3 кнігі Гаррі Поттера, трэцюю кнігу я не дачытаў, на жаль, таму што я захварэў. Вось, я як разумею, тон кніг цалкам змяняецца з 5-й кнігі. Так, цалкам. Гэта вельмі добра паказана ў фільмах, бо ты разумееш, фільмы прыабрытаюць такую больш цёмную каляровую гаму. Так. Так. Гэта вельмі бачна, і нават па кнігам, калі ў нас 5-я кніга моцная, такая цёмная, так, бо там з'яўляецца гэтая бойка ў аддзеле Тайн гэтым, забіваюць Сірыуса, нападаюць на Артура Уизлі, амаль яго не забіваюць. Так 6-я кніга нічым не лепей, разумееш, бо мала таго, што Драка намагаецца забіць Дамблдора, потым жа ў нас ствараецца гэтая бойка ў астранамічнай башні напрыканцы кнігі. І менавіта там Біла Уизлі кусае гэты пераверцень Фенрир-Сівый, і яны, ну, паспяваюць яго неяк уратаваць, каб ён не быў перавертнем, але ж таксама ў яго гэтая лікантрапія трошкі яго зачапіла. І яго знешнасць зруйнавалі, бо там яго шмат гэтых шрамаў засталося і гэтак далей. Таму кніга такая, што таксама яна не вельмі вясёлая, так, яна даволі цёмная. Ну, а 7-я тут аказаць нечага, так? Таму так, это вельмі бачна. Вельмі бачна. Давай, калі мы кажам, чакай, калі мы бачым, калі забіваюць Сірыуса, мы ж нас да гэтага гатавалі, бо менавіта ў 5-й кнізе шмат было пра Сірыуса гаворкі. І як Гары наогул выцягнулі ў гэты аддзел Тайн, каб ён туды прыехаў, яму паказалі, што нібыта забіваюць Сірыуса. Таму нас гатавалі да таго, што ў іх такая моцная эмацыйная сувязь стварылася паміж імі. Нягледзячы на тое, што яны не вельмі шмат былі часу, бо разумееш, Гары нарэшце бацьку сапраўднага знайшоў у Сірыуса. Так, вось гэты момант. А Сірыус у яго адзіная сям'я гэта Гары. Гэта яго і сын, і брат, і сябар.
Кум і сват. І у фільме у пятым фільме, мне здаецца, ён казаў, калі ён быў каля сямейнага дрэва, ён казаў, што ён збежаў да Поттераў, да сваёй другой сям'і. І ён ставіцца да Поттераў як да сваіх прамакроўных родственнікаў. Гэта так. Родичай. У мяне вось пытанне, якое гуляе па інтэрнэту ўвесь гэты час. У Гаррі Поттера была карта, на якой было бачна... У нас ёсць гэтае пытанне ў спісе. Так. Я не давай. На якой бачна, хто дзе знаходзіцца. Так. Ці ніколі не смушчала Гаррі, што побач з Роном спіць нейкі мужик? Ці што ён спіць разам з Пітером Пецігрю ў адным ложке? Так, з каростай. Гэта яго пацук. Так. Тут я думаю, што зноў-такі лагічнага адказа няма. Але яго можна прыдумаць, так? Давай узгадаем, калі наогул яны карысталіся гэтай мапай. Блізняты карысталіся ёй, калі было патрэбна зваліць з Хогвартса. Вось. Таму яны не глядзелі на спальні дакладна, не глядзелі, дзе там шастае Філч і як выйсці адтуль. Калі яны былі ў нары, навошта ім было глядзець на мапу Хогвартса, яны там займаліся сваімі справамі зноў-такі. Гары глядзеў на гэтую мапу, каб паглядзець, а што там робіць яго каханы Драка, разумееш? Таму яму было таксама недарона трошачкі. І ўсё, вось увесь адказ. То бок не глядзеў туды. Калі б хто-небудзь быў крыху уважлівей, то ён бы такі: Рон! Глядзі, вось мапа, вось мы стаім. Скриншот мапы зрабіце. Заціснуць правы краеш. Так, вельмі цікава. Усё хачу перайсці да сваей такой самай тэмы, у якой я вельмі зацікаўлены, гэта непрабачальныя заклёны. Давай. Глядзі, нас знаёмяць па фільмам з непрабачальнымі заклёнамі праз грознага вока Грума, які прыходзіць на урок і паказвае адразу 3 непрабачальных заклёна. Чаму грозны глаз Грум не ад'ехаў пасля гэтага за краты? Тут трэба ўсё ж такі сказаць, што гэта быў несапраўдны грозны глаз, мы гэта ўсе, спадзяюся, ведаем. У мяне ёсць пытанне на гэты конт таксама. Добра. Але чаму ён не ад'ехаў? Бо ён жа там кажа, што гэта ўсё ўзгоднена з Дамблдарам і што Дамблдар хоча, каб вы ведалі, супраць чаго вы будзеце змагацца. Таму я думаю, што ў гэтым выпадку, так як ён паказваў гэта не на вучнях, а на такіх тыпа, не вельмі гуманна, канешне, што ён усё ж такі на жывой істоце гэта паказваў, але ж ўсё ж такі ён гэта рабіў на павуках, і тут ужо мы не ведаем, мабыць, гэты павук быў таксама магічным нейкім вобразам ствароны, разумееш, мабыць, ён быў несапраўдны ці яшчэ штосьці. Так, дафантазуем, так, але ўсё роўна, мабыць, на павуках у рамках урока дазволілі. Тым больш, што нікаму з вучняў не далі практыкаваць. Ім проста паказалі і задалі дамашнюю працу, каб напісаць там гэтай пергаменты пра гэтыя заклёны, не больш. Вось, і нават такі момант быў у кнігах, мабыць, у фільмах я ўжо не памятаю, але ў кнігах дакладна гэта было, што калі ён першае прымяніў імперыус, павук стаў танцаваць і ўсе пасмяяліся, амаль усе. І тады ён сказаў: а ці было б вам цікава, калі б гэта было супраць вас? І нават такі момант пра вось гэтыя заклёны, што па кніге ён практыкаваў імперыус супраць вучняў і вучыў іх, як яму супраціўляцца. І адзіны толькі Гары змог вырвацца з імперыуса. Бо з-пад імперыуса можна вырвацца, калі ў цябе даволі моцны разум і асоба. Калі ты можаш, цябе такія моцныя твои устоі нейкія, так? Твой характар даволі моцны, што ты можаш супрацьстаяць таму, што табе кажуць. Гэта, ведаеш, гэта трошкі накшталт, тыпа, усе пайдуць з даху прыгаць, ты таксама пойдзеш прыгаць. Тут вось больш, калі такі нейкі прыклад казаць, мабыць, штосьці вельмі схожа на гэта, падобна на гэта. Таму так. Але гэта ўсё было з дазволу Дамблдора. Глядзі, маё такое пытанне, ты проста адзначыў, што гэта быў усё ж такі не грозны вока Грум,
некаторы час іх навучаў фейкавы грознае вока Грум. Я не памятаю, як яго завуць. Барці Крауч малодшы. Вось. Ён іх навучаў некаторы час. Ці верна моя думка наконт таго, што сам Барці Крауч малодшы таксама добры маг раз некаторы час навучаў вучняў і практыкаваў як навучальнік супраць абароны магічных заклёнаў. Ну, глядзі, я думаю, што так. Бо што мы пра яго ведаем, што ён быў аднім з такіх, ведаеш, топ-менеджераў паглынальнікаў смерці. Так, быў вельмі блізкі да Волан-де-Морта, і мы ведаем, што Волан-де-Морт ён таксама вучыў сваіх паглынальнікаў нейкім прыемчыкам. Ён іх проста так не браў, ён іх сапраўды спачатку ён іх навучаў. Таму чамусьці ён, мабыць, навучыўся, так, ад свайго гэтага сябра старэйшага, і таксама змог гэтым падзяліцца з вучнямі. Тым больш, што можна добра вучыць таму, што ты заўсёды прымяняеш, так? І раз ты гэта прымяняеш, ты ведаеш, як гэтым змагацца. Ну, гэта ж зразумела. Таму так, але мы яшчэ, акрамя гэтага, мы ведаем, што ён мог зварыць вось гэтае зелля, якое дазваляла яму пераварочвацца ў грознае вока Грум. Так, што таксама не кожны, я так разумею, што зможа, бо гэта складаны працэс, і яно там варыцца шмат часу. Вось, але ён тым не больш ён змог гэта зрабіць. Таму думаю, што ён такі даволі моцны маг, тым больш, што, нагадаю, ён змог вырвацца з Імперыуса, бо па кнігам, наогул вы ведаеце гісторыю гэтага персонажа, ці так, не ведаеце? Не, у мяне ёсць пытанне на гэты конт. Ну так давай тада адразу раскажу. Глядзі, яго спаймалі. Ён сын Барці Крауча. На той момант Барці Крауч, ён быў кіраўніком вось гэтага як гэта, Аўроры, так, на ангельскай мове, на расійскай я забыў як. Ну добра, там зразумела. Не зразумела, так. Там мракаборцаў, вось, мракаборцаў. Ён быў галавой аддзела гэтых мракаборцаў. І ён меціў на должнасць пасаду міністра магіі. Таму ён такую адкрыў, ведаеш, такую ахоту на ведзьм, так? Ахоту на паглынальнікаў смерці. І ён садзіў усіх, ён там, не разбіраў, ці вінны, ці не вінны. Штось мне нагадвае. Так, ёсць. Там шмат паралеляў, калі так паглядзець, просто нагадаю, што Волан-де-Морт дзесьці пад 70, так? За секундачку. І ён вельмі хоча ўладу. Адваліўся. Вось. Ну так. Таму, калі правялі ў суд ягонага сына, на ўвазе Барці Крауча, ён яго таксама прысудзіў на Азкабан. Вось. Але у Барці Крауча на той момант была жонка. І жонка, ёй была вельмі шкада свайго сына. І яна угаварыла свайго мужа, Барці Крауча старэйшага, каб уратаваць сына з Азкабана. Так як у яго ўсё ж такі была пасада вельмі добрая, гэта давала яму нейкую такую, ведаеш, вакно магчымасці, каб нарэшце праведаць свайго сына ў Азкабане. Што яны робяць, калі яны туды прыходзяць? Ягоная маці захварэла, яна захварэла смяротна, яна хутка памёрла бы. Яны загадзя да візіту сварылі гэтае перавёртнае зелля. Маці ўзяла дозу з валасом сына, сын узяў дозу з валасом матулі, яны выпілі, ператварыліся. І атрымліваецца, што для дэментараў нічога не змянілася. Хворы чалавек зайшоў, хворы чалавек выйшаў. Хворы чалавек быў у камеры, хворы чалавек застаўся ў камеры. Але па факту знешнасці матулі выйшаў з камеры ўжо Барці Крауч малодшы. І ягоны бацька забраў дадому. Матуля, зноў-такі, акт самапажертвавання, нагадаю. Тут ужо, нейкі, гэта была не магія, яна проста вырашыла, што яна хутка памрэ, лепей яна ўжо памрэ ў Азкабане, а сын затое будзе на волі. Яна да самой смерці сваёй піла гэтае зелля, і пахаваная яна была таксама са знешнасцю яе сына. Колькі жыны яго там закаталі?
Что ты кажаш? Колькі ж яны яго закаталі. Ну так, добрая там была баночка, я думаю. Трохлітровая. Вельмі добрая. Ты просто не бачыў, колькі моя бабуля закатвае гэтых кампотаў просто. У мяне іх столькі стаіць, мне здаецца, што там моя бабушка просто пахазяйнічала. У любую пачвару могу ператварыцца. Спытаю я, можа там гэта будзе настойка нейкая са змяі, ты зразумееш, Так, каб ператварыцца ў пачвару, трэба самагон маёй бабкі. Да ўлады прыйсці. Я ўжо уяўляю. Так вось, што з ім старалася, калі ён патрапіў дадому? На яго наклаў бацька імперыус, і ён проста сядзеў у заперці. Ён яму не дазваляў выхадзіць і гэтак далей. Але ж час шоў, і даволі шмат часу, і гэты імперыус пачаў паслабяваць, бо ён вярнуўся ж з Азкабана, і ён паціху адыходзіў ад усіх гэтых рэчаў, што там тварыліся, і яго разум і яго асоба станавіліся зноў больш моцнымі. І калі гэта дайшло да дастатковага ўзроўня, ён змог гэты свой імперыус перабароць. Вось. І зноў вярнуць сабе магчымасць самому вырашаць, што яму рабіць, разумееш? І ўжо тады заварылася ўся гэтая гісторыя з эльфам Барці Краўча. Гэта менавіта вось гэты хлопец і вызваў гэтую чорную метку на чэмпіянаце міра па квіддычу, выкарыстоўваючы для гэтага палку Гарры Потара, вось кіёк Гарры Потара. І потым ужо ён па загаду Волан-де-Морта пайшоў у школу і пачаў пераварачвацца ў гэтага грознага Вокагрума і вучыць. Вось, вучыць для таго, каб завесці ў выніку Гары да того кладбішча, каб там ужо адбылося тое, што адбылося. Там ёсць такі незвычайны момант у фільме. Гары глядзіць успамін у пакоях Дамблдора, і Дамблдор сядзіць на судзе, дзе судзяць Ігора Каркарова, так. І там Барці Крауч старшы даведваецца, што яго сын преступнік. Так. І там ёсць такі момент, дзе яны кажуць пра тое, што Іван Раз'е мёртв, і так. Грознае Вокагрум кажа на гэта Дамблдору, што а яшчэ ён забраў свой глас і маю ногу, мой глас і маю ногу з сабою ў магілу. Ці ведаеш ты, як дакладна грознае Вокагрум страціў глас і ногу? Ну, глядзі, на самой справе па кнігам мы ведаем, што Раз'е забраў не вока і ногу. Раз'е забраў канчатак носа. А вока і нагу Грюм таксама страціў, дзесьці, так ведаеш, бегаў ды страціў, але на самой справе падчас першай магічнай вайны ну так атрымалася, што ён іх страціў. Ну там можна было. Але нам ніколі не называюць, хто гэта быў вінны, хто за гэта адказны, як гэта здарылася. Ну, ніякай інфармацыі. Я шукаў, я сапраўды шукаў, але я нічога такога не знайшоў. Вось Раз'е, так, мы ведаем, што але гэта быў нос. Гэта не была нага і вока. Цікавенька. Ну, давай такі тады больш романтычным пытанням. Джинні Уизлі, яна сапраўды была закахана ў Гары з самага дзяцінства, таму што калі мы бачым у другім фільме, яна бачыць упершыню Гары, яна вельмі яго саромецца і ўбегае. Падабаўся хлопец. Так, яна была закахана, бо глядзі, гэта ж як такі момант, што ён для яе, вось гэтая зорка, так, вось як там дзяўчынкі там у дзяцінстве вось гэтыя поп-зорак там усялякіх там любяць, шануюць іх, плакаты вешаюць, так же рабіла і яна. Для яе Гарры Потар быў зоркай, проста што плаката не было. Вось, а тут пабачыла. Тут яшчэ і пасябраваўся брат з ім. Вось, яна нават у дзённікі гэтага рэдла пісала, што яна вот з дзяцінства яна чула гісторыі пра Гарры Потара, з дзяцінства ён ей здаваўся нейкім такім неверагодным, бо ён змог зрабіць вось такое, так, а тут яна зразумела, што яна будзе з ім вучыцца, і вось ён побач з ёй ходзіць, а яна такая вось глупая маленькая дзяўчынка, якая слова нават яму сказаць не можа. Вось, а потым яна гэта ўжо перарасла неяк. Ну, яе пачуцці яны мабыць, трошкі сціхлі, калі яна пачала сустракацца з іншымі, але ж вось якраз такі ў той момант яна змагла пачаць з ім весці нейкія размовы, пачаць з ім сябраваць і гэтак далей. І вось у гэты момант, мабыць, і ў Гары штосьці пачало да яе з'яўляцца, бо ён пачаў, ведаеш, дазнавацца, а хто яна такая і што ў яе за асоба і якая на самой справе яна крэатыўная і прыкольная дзяўчына. Вось, бо да гэтага моманту ён гэтага, ну, не вельмі разумеў, і яна для яго заўсёды была такая
ціхая сестра Рона, якая пры ім ніколі не размаўляе. Я да апошняга верыў, што Гаррі Поттер будзе з Герміёнай. Я таксама. Я таксама Гэта як веру. Наруто з Сакурай. Так. Але ж Наруто не з Сакурай. Наруто Ён з з Хінатай. Хінатай. Так я табе аб гэтым і кажу, тое, што я спачатку думаў, што Наруто будзе з Сакурай. Так і я думаю, што яны дажмуць нарэшце. Ну, Але ж так больш таго, Джан жа хацела ў нейкі момант, каб у канцы загінуў Рон. І тыпа тады ўсё, перашкоды ніякай няма, можна Гары свадзіць з Герміёнай і ўсё. Но просто разумееш, а Уизлі потым куды дзяваць? Што з імі будзе? Хто ж іх пракорміць потым, разумееш? Таму трэба было штосьці рабіць, каб нарэшце ім было ўжо нейкае шчасце таксама прываліла і грошы з сейфа. зразумела, для чаго яны гэта рабілі. Пасваталі дзеўку. Выгада. Так, глядзі, у іх усе дзеці вельмі добра выйшлі замуж, ну, да ажаніліся. Што Джині за багатага Поттера, Рон у выніку за міністэрку магіі, гэты Біл за Флёр, таксама не выглядалі як вельмі такая, ведаеш, бедная сям'я, так? Вось. Джордж ці Фред за Анджеліну Джонсон. Гэта хто? Ну, гэта яна зрабіла добрую кар'еру ў квідычы. Дзяўчына, яна была капітанкай, нейкі час яна была капітанкай каманды па квідычу. Вось. Ну, цёмнаскурая дзяўчына. Яна такая была там. Ну і ўсё, усіх добра ўсё склалася. Акрамя Чарлі, бо ў Чарлі былі драконы, яму ніхто іншы не быў патрэбны. А як жа другі брат-блізнец? Такі, ведаеш, аналог асла са Шрэка. Быў іх. Ну, снашае драконаў хлопец і снашае. Ну і ўсё добра. Дарэчы, вы сказалі ж заўсёды, што яго тыпа ніколі не паказвалі ў фільмах, але аднойчы паказвалі. У самы такі нечаканы момант яго паказалі, ведаеш, дзе калі вось гэты быў фотаздымак, калі яны ўсей сям'ёй ездзілі ў Егіпет. Вось там ёсць хлопец ззаду, вось гэта, ну, незнаёмы, вось гэта Чарлі Уизлі. Адзін раз яго ўсё ж такі паказалі. Цікава. Так што мы планамерна пераходзім да Кубка агню, таму што у нас у Кубкі агня з'яўляецца іншая школа чараўніцтва. Гэта школа Ігора Каркарова, гэта Крамбатон, так? Шарльбатон. Шарльбатон. Іх школа Шарльбатон гэта тое, што знаходзіцца ва Францыі. Ва Францыі, а Каркарова гэта Дурмстранг. Дурмстранг, вось. Ці вядома, якія яшчэ школы чараўніцтва існуюць у іншых краінах? Ну, глядзі, калі ты загугліш, колькі наогул ёсць вось гэтых магічных школ, табе адкажуць, што тыпа 11 вядомых. Але калі ты пачнеш гугліць, якія менавіта ёсць, ты можаш знайсці, ну, максімум 8 вядомых. Гэта, ну, як ужо сказалі, Хогвартс, Шарльбатон, Дурмстранг. Акрамя іх Уаганду, гэта школа ў Афрыцы, Махота Кора, школа ў Японіі, потым Ільверморні ў США і Кастора Бруска ў Латынскай Амерыцы. А ці ёсць гэта 7 школаў. Магічныя універсітэты? Ну, яны, это ўсё адно. Это вось оно ўсё адно. У іх няма такой высшай адукацыі, разумееш, там, калі ты хочаш ісці на мракаборца, ты ўжо патрапляеш у міністэрства магіі да гэтага аддзела, і там уже ў іх свае асобныя іспыты і навучанне. Але ж там інстытута, як у нас гэта ёсць, у іх ужо няма. Іх тыпа хапае вось гэтага школьнай адукацыі. Ну, тым больш, што ва ўсіх школах гэта ўсё па-рознаму ідзе, так? Бо там мы ведаем, што Шарльбатон яны вучацца на 1 год больш. Бо там яны там трошкі пазней экзамены здаюць. Напрыклад, Махота Кора, яны пачынаюць вучобу ў 7 год. Просто правалюючі поку робіць. Ну, як звычайна азіаты, у тым плане яны ж заўсёды должны быць задротамі. Так, ну яны тыпа з 7 да 11 год яны вучацца днём у школе, а вечара вяртаюцца дадому, а ўжо ў 11 ім даюць такую спецыяльную мантыю, якая, ведаеш, эканомія азіаты, просто тэхналогіі, ўсё такое. Расце чалавек, і яна расце разам з ім. Ну, тыпа, не трэба кожны год купляць. Вот ведаеш, у них нейкі гэты капіталізм не так вельмі развіты атрымліваецца, як у Англіі.
Бо ведаеш гэтыя бедныя вызлівы, якіх шмат дзяцей і там адзін галеон на ўсю сям'ю і трэба неяк там купляць кожнаму і падручнікі і адзенне нейкае все такое і гэтая моля просто кожны год вось так вот гэтымі спіцамі там Боже мой калі гэта скончыцца мне трэба яшчэ там шмат адзення навязаць гэта разумееш там гэты мем можна рабіць там 100 000 світароў уже гатова яшчэ 2 мільёны на падходзе гэта все пра вызле. Таму так, ну вось там такі прыкол. Я недзе бачыў такую тэму, што Малфой, Драка Малфой мог стаць вучнем Дурмстранга насамрэч, а не пайсці ў Хогвартс. Ты што-небудзь чуў пра гэта? Глядзі, гэта ў нас было ў кнігах. І пра гэта казаў сам Драка, што тыпа калі вось прыязджалі гэтыя дурмстрангцы, ён казаў, што мой там, як заўсёды, мой баця, ён вось мяне думаў аддаць у гэты дурмстранг. Вось. І на самой справе я думаю, што гэта магчыма, бо баця быў паглынальнікам смерці, Каркараў быў паглынальнікам смерці, думаю, што сувязі ў іх засталіся і неяк яны бы адзін аднаму дапамаглі, так? Але чаму не атрымалася, бо ёсць такая жанчына, як Нарцыса Малфой у дзявічестве Блэк, якая вельмі кахае свайго сына. Ён для яе самае важлівае. Ёй наогул было похер, што там адбываецца ў яе хаце, калі там тусіў Волан-де-Морт і кампанія. Галоўнае, каб сына не чапалі, разумееш? Але ж чапнулі ўсё ж такі, таму яна і зрабіла свой крок, калі яна тады сказала, што спытала, ці Драка жывы, і тады яна сказала, што тыпа Гары помер, а ён не помер. Вось, тым самым уратавала яго жыццё як сапраўдная матуля. Вось. І яна была супраць, бо яна хацела, каб яе золатца было побач з ею. Таму у выніку ці памог бы, але Нарцыса дала б сковородкай так патэльней па галаве гэтаму Люцыусу, што у першы ж вечар паехаў бы ён назад. Чаму некаторыя заклёны трэба прамаўляць словамі? Некаторыя заклёны яны кастуюць проста замахівая палачкай, а некаторыя магі увогуле там МакГонагал у другім фільме ці ў якім яна без палачкі, без кійта, без слова, просто рукамі яна адчыняе дзверы? Ці нешта такое робіць? Так. Мне здаецца, ж карціны самі, не? Вось гэты кіёк, якім яны карыстаюцца, так, гэта прыдумка толькі еўрапейцаў. Бо, напрыклад, усе афрыканцы, яны кастуюць усё рукамі. Тут яны прыдумалі проста гэты кіёк, бо так больш зручней канцэнтравацца і напраўляць гэтую магію. Ну, разумееш, ты там 10 лучаў, ці адзін прамень, так, выпрасоўваеш. Зручней вучыцца, зручней карыстацца. Вось, але ніхто ж не кажа, што калі ты даволі магутны маг, як та ж МакГонагал, напрыклад, яна можа і без палкі гэта рабіць. Яна можа проста ведаць, як гэта зрабіць. А наконт таго, што нейкія трэба вымаўляць, а нейкія не, дык гэта ёсць такі аддзельны, такі, ведаеш, раздзел магіі, як невербальныя заклёны, якія не трэба вымаўляць, і гэтаму трэба вучыцца. І вось яны гэтаму пачалі вучыцца на 6-м курсе. І гэта пачалося, што па ўсім прадметам і ў абароне, ў заклёнах і ў трансфігурацыі ад іх патрабавалі, каб яны вымаўлялі ўсё без слоў. Ну, тыпа, не вымаўлялі, а проста думкай штосьці рабілі. І ўсім было вельмі складана, таму усе сядзелі вось гэты мем, як ведаеш, это рыжы чувак такі вот так вот сядзіць. Вось яны там таксама ўсе былі паказаны, што тыпа ніхто там не мог нічога зрабіць, акрамя Герміёны ж, конечно. Конечно. Хто ж яшчэ мог? Хто ж яшчэ, так. Гэта, ведаеш, я недавно пабачыў мем, тыпа, там размова Снега і Герміёны, ён такі, там, мінус вам 10 ачкоў ад Грыффіндора, бо вы там зазнайка, она такая, та што зазнайка, я ўжо там задаўбалася, я гэтую школу на сябе тачу, там у жопу засунь сабе гэтыя ачкі свае. Таму я думаю, што гэта вельмі актуальна, калі б Герміёна была менш такая адукаваная і так, больш я ўсё задаўбала ў гэтай школе. Вось. Яшчэ такое пытанне у мяне з'явілася падчас гульні ў Хогвартс Легасі. Я просто вспомніў, што гэта было ў фільмах. У Хогвартс Легасі мы ўпервые можам патрапіць у Хоксмит і паглядзець яго звычайнымі вочамі. Так же сама ён паказан зусім маленькую крышачку, ён паказан у фільмах. Чаму Хоксмит гэта прывілегія? Чаму гэта так важна для вучняў? Ну, глядзі. Бо, па-перша, тут трэба азначыць, што Хогвартс
і дырэкцыя Хогвартса нясе поўную адказнасць за тое, што адбываецца з вучнямі падчас іх навучання і прабывання ў Хогвартсе. Таму і кажуць, што вось ёсць тэрыторыя школы, але дазвол хадзіць ёсць па вельмі абмежаванаму кавалку. Тыпа ты можаш перамяшчацца па замку, але не паўсюль і не ўвесь час. Тыпа ноччу ты хадзіць не можаш пасля адбою афіцыйнага. Вось па тэрыторыі таксама, ну можа казалі пра лес, ты туды не можаш хадзіць. Але можаш. Ну але можаш, але не можаш. Ну тут такое. Вось таму атрымліваецца, што магчымасць выбрацца з замка з гэтай тэрыторыі, неяк змяніць для сябе гэта такія, ведаеш, ўсё што вакол абстаноўку, так, гэта такая вельмі даволі добрая магчымасць для ўсіх вучняў. Але гэта можна зрабіць толькі калі табе далі дазвол і падпісалі гэты дазвол твае там бацькі ці апекуны. Вось у Гары у гэтым выпадку для Гары гэта быў Сірус якраз такі, які падпісаў яму гэты дазвол. Вось таму гэта сапраўдная прывілегія. Што такое Хоксмит? Хоксмит гэта адзіная такая вёска у Англіі, дзе жывуць толькі магі. Яна скрыта ад маглаў, там не жыве ні адзіны маг, яны нават пра яе не ведаюць, і там тусяць толькі магі. Нават такі факт цікавы, але невядомы, што там нават нейкі час жыла Магонагал, калі яна была замужам. Гэта просто зачыненая такая суполка. Так, але разумееш, гэта такі маленькі гарадок, там ёсць і крамы, і кафешкі, і пошта, і ўсё што заўгодна там ёсць. Ты ўсё там можаш купіць, там таксама ёсць прадпрыемствы, там ёсць бізнес, бо разумееш жа кожныя выходныя, кожную суботу туды прыходзяць уся гэтая шкалата, якая хоча штосьці набыць. Вось. Таму ўсё, што так можна прадаваць шкалаце, там усё гэтае прадаецца, таксама нейкія там і прадукты, крамы і гэтак далей, бо, канешне ж, еду нельга накаставаць, але яе можна купіць. Вось. Таму яны там і ўсім гэтым валодаюць. Таму так, ну там жывуць звычайныя магі, якія проста не хочуць. Ведаеш, бо калі ты жывеш побач з магламі, ты вінен неяк сабе абмяжоўваць у сваіх здольнасцях, разумееш, бо ты не можаш парушыць гэты статут аб сакрэтнасці. А калі ты жывеш у Хоксміце і вакол табе такія ж самыя, як і ты, табе не трэба нічога скрываць, ты можаш быць проста самім сабой, гэта прасцей. Ну так, ты заўсёды можна застацца там жыць, адчыніць сваю краму, напрыклад. Так. Калі ты не хочаш быць там ракаборцам якім-небудзь, калі ў цябе просто звычайнае жыццё, ты можаш просто Ты можаш просто звычайна жыць, так. Да, гэта я ніколі мне вось цікава, у магічным свеце Гаррі Поттера дзе-небудзь прадаецца нейкі кантрацэптыў? Чаму у Уизлі столькі дзяцей? Так. Ну слухай, калі так глядзець, яны ж звычайныя людзі, біасацыяльныя, якія смертныя, ўсё такое, таму мне здаецца, яны могуць набываць просто прэзерватывы ў звычайнай аптэке і карыстацца імі. Ну, я думаю, альбо яны прыдумалі штосьці сваё, але просто вельмі. Фу, Вадзім, фу. Не, ну тэарэтычна езджу, вось там быў такі момант у кнігах, калі там вельмі шмат было навозных бомб па школе раскідана, і вось яны каставалі сабе гэты такі пузыр над галавой за свежым паветрам, а вось хадзілі, іх нічога не краналася. Яны нагадвалі ўсім астранаўтаў, бо такія вось хадзілі з гэтымі шарамі над галавой. Можа, яно таксама так працуе, просто ты, ну, у другую галоўку накастоўваеш гэты заклён. Ці можна ваду кідаўру ўнутр накаставаць? Просто хуткі спосаб зрабіць аборт. Господи, трэба гэта вырезаць будзе. Слухай, ну калі так заставлю. Калі выразаеш, так я тады скажу. Просто разумееш, для жанчыны атрымліваецца, што вельмі выгадны варыянт зрабіць сабе шмат крыстражаў, бо ты просто забіваеш тое дзіця, якое у цябе ўнутры, робіш аборт, а сама пайшла і просто сабе новы крыстраж зварыла, і ўсё ты бессмяротная. О, Господи. Вы звар'яцелыя хлопцы, реально вар'яты. Гэта ты дакладна выражаш, так. Так, ну гэта так. Давайте махавік часу. Паразмаўляем пра махавік часу. Чаму нельга было просто перасунуцца ў часе і забіць Волан-дэ-Морта, калі ён быў яшчэ маленькі? Як Гітлер? Чаму, напрыклад, нельга было Гітлера забіць там? Так, ну чаму? Бо ёсць абмежаванне. Абмежаванне ёсць такое, што ты можаш перамяшчацца не больш за 5 гадзін. Туды альбо наперад.
Бо мы ведаем, што Герміёна там, здаецца, на 3 гадзіны перамяшчалася, ці штосьці такое. Ну там, карацей, яна не выйшла за гэта, яна ніколі не выходзіла за гэтыя межы, так? Бо калі ты пераедзеш на больш часу, так, то ёсць рызык, што ты зменіш таймлайн. І нават такое ўжо было. Вось, была такая нейкая жанчынка, якая вырашыла, што я магу ўсё змяніць у сваём жыцці, перамятнулася там на некалькі гадоў назад, а потым выявілася, што шмат людзей проста не нарадзілася. Вось, і таму там было вельмі шмат траблаў для аддзела тайн, таму гэтыя ўсе махавікі часу яны сталі пад жорсткім кантролем. Яны ўсе сталі зберагацца ў міністэрстве магіі і выдавацца на рукі строга пад там шмат вось гэтай бюрократычнай працэдуры, каб там ўсё было абмежавана і нічога не парушыла. І нават больш, што калі яны былі ў 5-й кнізе ў аддзеле тайн, а яны ж разбілі ўсе гэтыя махавікі. Бо гэта ў фільме нам паказалі, што махавік гэта вось такія як наручныя часы, так? Тыпа падобныя. Ну там ці штосьці такое. А па факту гэта песочныя часы звычайныя. Які разаб'ёцца і ўсё. Ну ты не сабярэш назад. То бок нават калі Герміёна павярталася назад на 3 гадзіны, ўсё адно яна магла зрабіць нешта, што прывяло да таго, што нехта не нарадзіўся. Ну так. Вядома. Мабыць, не нарадзіўся ребёнак там у драка раней, чым мы думалі, бо там пасля гэтага ён ужо... Ну так. Мабыць, удар быў не ў нос, а ў яйцы. Там уже не дзеяздольнасці. Слухай, я тут забыў запытаць у цябе, калі мы размаўлялі пра непрабачальныя заклёны. Глядзі, тое, што я памятаю. Гары як мінімум адзін раз прымяняе заклён Імперіус супраць Гобліна, так. Ён прымяняе Круцу супраць Белатрысы Лестрейдж. Рон Уизлі прымяняе Авада Кедавру супраць Змея Волан-де-Морта Нагайны. Ну, гэта такое пытанне, пра якое трэба паразважаць, или так? Вось, чаму ніхто з іх не быў у турме, калі яны гэта прымянялі супраць жывога чалавека? Блад? Ну, глядзі. Ну, на самой справе у нас было шмат прыкладаў, калі хтосьці выкарыстоўваў непрабачальныя заклёны. Першы такі выпадак. Калі 5-я частка па кнігам вось гэтую суполку, дзе Гары вучыў вучняў заклёнам, здала не Джоу Чанг, а яе сяброўка Марыэта Эджком. За што была за што на яе быў наведзёны гэты праклён Герміёны, што у яе увесь твар быў у прышчах, якія там крыўднае слово было напісана гэтымі прышчамі. І дакладна такі момант, што нават праз год ніхто не ведаў, як гэта сняць. Таму Герміёна там вельмі добра папрацавала над тварам гэтай дзяўчынкі. Але калі тады яе прывяла Амбридж у кабінет да Дамблдора, яна павінна была сказаць, што там гэта шмат часоў яны ўжо там вучацца, але на яе наслалі Імперіус. І таму яна нічога не сказала. І Імперіус на яе наслаў Кінслі Бруствер, гэта працоўнік міністэрства магіі, і ён жа чалец ордэна Фенікса. Вось гэта быў першы такі выпадак, калі мы вось на вучня прымянілі Імперіус. Што потом? Потом мы ведаем так, што Гары прымяняў Круцатую супраць Белатрысы, мы ведаем, што вось Імперіусы гэтыя былі, але нават Макгонагал прымяняла Імперіус. І Гары прымяняў Круцатус і другі раз, і гэта было ўжо ўдалы раз. Але такі момант, што трэба на Імперіусы. На Імперіусы трэба папасться. Каб зразумелі, што ты навёў гэты праклён. Тыпа, няма такого вось. Ты выкарыстоўваў, і ўсё, тут прыязджае паліцыя, там стаяць на месцы, не рухацца, ўсё. Ну, там так не працуе. Таму, калі цябе зловяць, тады, канешне, табе ўжо ўсё. Але калі не зловяць, ўсё добра. Вось. Пра Круцатус, які навёў Гары на Белатрысу, гэта была элемент, ну, тыпа элемент самааховы, але мы ж, канешне, ведаем, што ён хацеў ёй стварыць больна, але яна яму тады патлумачыла, што ты вінен жадаць, ты вінен уяўляць і атрымліваць асалоду ад гэтай болі, якую ты прычыняеш, каб ён спрацаваў. І тады Гары гэтага не разумеў. Але
у 7-й частцы, калі Гары трапляе да Хогвартса зноў, каб знайсці дыядэму, і ўжо гэтая бойка за Хогвартс атрымліваецца. У гасціннай, здаецца, Когтеврана, здаецца, што так, там дзяжурылі гэтыя паглынальнікі смерці. І вось адзін з іх напаў, Гары быў пад мантыяй невядзімкі вось гэтай, яго не бачна было, і вось адзін з іх напаў на МакГонагал. І Гары гэтага, канешне, там вельмі яе, там нейкі непрыемнае слова ёй сказаў, пакрыўдзіў яе, а Гары, ну, ўсё ж такі ён яе любіў як настаўніцу, яна дэкан яго факультэта, у іх таксама была такая даволі добрая эмацыйная сувязь на самой справе. Ён гэтага ўжо не вытрымаў, ён прымяніў круцатус супраць гэтага паглынальніка смерці, і ён яго прымяніў вдала. Сапраўдная боль была прычынена, але МакГонагал не сказала і ні слова. Ніхто другі не бачыў, таму пофіг. Сама МакГонагал потым супраць гэтага паглынальніка смерці прымяніла імперыус, і ён хадзіў пасля, як яе ручная цацка, і рабіў тое, што ёй патрэбна. Якая жорсткая жанчына. Ну. Яна вельмі моцная жанчына, слухай, тут, слушай, нават МакГонагал, трошкі атыйду ад темы, яна такая была жанчына, што для яе мужик, які звык жыць у Лондоне, працаваць у міністэрстве магіі, звык да камфорту, купіў дом у Хоксміце, каб яна нарэшце пагадзілася выйти за яго замуж. Разумееш? Яна не хацела з'язджаць са сваёй Шатландіі, якую яна кахала, яна прымусіла гэтага мужика сваімі вечнымі адказамі ад гэтага шлюба, каб ён у выніку пераехаў да яе, змірыўся з гэтай Шатландыі, купіў там дом, і у выніку ўсё ж такі яна пагадзілася, калі ён пашоў на такі шаг. Таму яна такая жанчына моцная была. Вось, пра імперыусы супраць гоблінаў, якія прымяняў Рон і Гары, таксама, ну, ніхто не ведае. Все, ніхто не ведае, нічога не ведае. Там наогул не вядома, што з гэтымі гоблінамі потым стала, бо там дракон, ён же пачаў ўсё крушыць. Можа, там гэтых гоблінаў... іх жа забіў у выніку Волан-де-Морт. Таму ўсё роўна, как бы, ніхто нічога не сказаў. Наконт гэтага заклёну Авада, якая была супраць Нагайны ад Рона. Па кнігам нічога такога не было. Гэта вось уже прыдумка фільма. І мы ведаем, што Авада гэта заўсёды зялёны прамень. Так? І Рон, так, ён, калі змея нападае на яго і на Герміёну, Рон выкарыстоўвае гэты зялёны прамень у змею, але ён не патрапляе да яе. Якое тут можа быць меркаванне? Ну, хутчэй за ўсё, гэта сапраўды была Авада, бо тут некалькі, па-першае, самаабарона, па-другое, змею трэба было ўсё роўна забіць, і яны намагаліся гэта зрабіць як маглі. Па-трэцяе, ну, а што яшчэ гэта магло быць, калі гэта быў зялёны прамень, там не так шмат такіх заклёнаў, разумееш? Але чаму яно не спрацавала, бо трэба сапраўды жадаць і ўяўляць, як загінае гэтая істота, трэба мець моцны разум, каб гэта зрабіць. Ну, а моцны разум і Рон гэта трошачкі, ну, не саўпадае. Разумееш, і нават калі бы яго атрымалася забіць гэтую змею, па-першае, гэта была змея, па-другое, хутчэй за ўсё, яму бы усе падзякавалі, па-трэцяе, яму б нічога не было, бо гэта была самаахова. Хутчэй за ўсё, яму б нічога не было. Ну так, і гэта ўсё ж таки, па-першае, гэта змея, а не чалавек. Так. Але ж мы ведаем, што калі... Глядзі, пры гэтым, калі Аберфорд, Дамблдор, гэта брат Альбуса, прымяняў заклёны, ну, пачуйкам, ён прымяняў яго супраць казлоў, гэтыя заклёны, ён трэніраваў іх, практыкаваў іх на казлах, яму за гэта там, альбо, ну, не Аскабан, але штосьці там ад міністэрства яму быў нейкі наганяй. Вось, штосьці там, яго не вельмі добрая піар-кампанія атрымалася з гэтымі казламі, што да канца жыцця узгадвалі гэтых казлоў яму і ўсё ж такі прапамянялі. Таму, мабыць, проста каштоўнасць казлоў, яна трошкі вышэй за каштоўнасць змяі. Ну, мабыць, тут такі прынцып. Ну, тут я казла з'есці можна. Ну так. Так і малако дае. Ну, не казёл, а казліца, каза дае малако, але ўсё. Ну так. Ну, а змея. Казёл дае іншы пратэін. І ты що на мяне кажаш? Так, глядзі, мы гэта ўжо крыху чаплялі. Я ў цябе спытаў, што Дамблдор моцны маг, а вось ты сказаў, што Дамблдор сапраўды моцны маг, а Снейп, ён таксама моцны маг, раз смог абвесці вакол пальца Волан-де-Морта і столькі часу быць двайным агентам. Я думаю, што ён вельмі моцны.
Тут вельмі проста может быць тлумачэнне, бо разумееш, ён вельмі моцны падчас наконт аклюменцыі, так? Бо за ўсе гэтыя годы, якія ён быў двайным агентам, Волан-де-Морт не змог прабіць яго абарону. Ён не змог зразумець, што ён на самой справе думае. Быць заўсёды вось так у такім стане, каб трымаць гэту абарону, трэба мець сапраўды вельмі такія вялікія магічныя здольнасці і вельмі сапраўды моцны разум, каб гэта ўсё атрымалася. Акрамя гэтага, мы ведаем з успамінаў, якія пабачыў Гары, што з самага дзяцінства Снег заўсёды быў зацікаўлены ў цёмных вось гэтых майстацтвах, так? І ён прыдумаў нават свае заклёны, ён прыдумаў нават свае зеллі, ён разумеў, як гэтае зелле палепшыць, каб яно стала проста там неверагодным па якасці. Гэта і талент, і навык. І гэта ўжо таксама кажа аб тым, што ён даволі моцны. Зноў-такі цёмныя вось гэтыя яго заклёны, якія ён прыдумваў і выкарыстоўваў потым, гэта таксама паказальнік моцы. Таму я думаю, што так, ён адзін з самых моцных магаў, якія ёсць. Просто я думаю пра тое, што я, калі пачаў гуляць у Hogwarts Legacy, я прачытаў гісторыю Авады Кедавры, каб зразумець, што гэта ўвогуле такое. І там было сказана на Поттервікі пра тое, што каб забіць Авады Кедаврай, трэба сапраўды жадаць смерці гэтаму чалавеку. Гэта я табе яшчэ казаў. І ты мне яшчэ гэта казаў. І я вспамінаю той момант, што Снейп забівае Дамблдора, Авады Кедавры, і ён жа сапраўды жадае яму смерці ў гэты момант. Зразумела, што он яму жадае гэтай смерці як у знак спасення, як у знак уратавання ад таго, што яго чакае далей, што ён пракляты. Але ён пры гэтым сапраўды ён такі даволі чорны чалавек, які можа, калі трэба, гэта для нейкай працы, ён можа спакойна забіць чалавека, які для яго быў вельмі шмат год сяброў і які быў для яго вельмі шмат год настаўнікам. Тут глядзі, які момант, што мы зноў вяртаемся да моманту, што ў яго вельмі моцны разум. І прычына забіць Дамблдора ў яго была на самой справе. Заўсёды была, і яна была вось на паверсе. А калі мы узгадаем успаміны, якія Снег аддаў Гары, там была такая сцэна, што Снег прыйшоў да Дамблдора і сказаў: чаму вы іх не збераглі? Вы ж ведалі, хто гэта будзе. Чаму вы іх не збераглі? І вось у яго там вельмі добра праслежвалася, што ён вініць Дамблдора у тым, што загінула яго каханне. Загінула яго каханая Лілія. І таму я думаю, што ў момант, калі патрэбна забіць Дамблдора, я думаю, што яму не было вельмі цяжка узгадаць гэты момант, узгадаць зноў вочкі яго любімай каханай Лілі, і вось гэтую ненавісць зноў узбудзіць. Я за конт успаміна гэта зрабіў, так. Ёсць прычына. Такая вельмі чорная рэч унутры душы Снейпа, што ён мог і як і ратаваць Дамблдора ад таго, што ён і так паміраў, і як і сапраўды жадаць. Так, як і сапраўды жадаць яму смерці за тое, што тот не... калі так глядзець, то Дамблдор, ён жа не пажадаў зберечь Поттераў. Ён не толькі не ведаў, але яшчэ ён, як мне здаецца, ён не прадпрыняў столькі рэчэй, колькі мог прадпрыняць для таго, каб уратаваць сям'ю Поттераў. Конечно. Ён, ведаеш, калі была вось гэтая сцэна і ў кнізе, што ў фільме нам паказалі, што Дамблдор стаіць з такім татальным покерфейсом, такі типа: яны даверыліся не таму чалавеку, ўсё, што я магу зрабіць? Камон, типа, ты самы моцны маг, што ты мог зрабіць? Давай-ка падумаем трошачкі з табой. Так, і мабыць, на гэты момант гэта адзіны маг, які мог прыйсці ў дом Поттераў і, прабачце, даць Волан-де-Морту. Ты сам мацярыўся на гэтым падкасці сёння. Ты нават... Гэта было на першым. Ну ладно. Ты нават пра такі момант узгадай, што у іх, у Поттераў, была рэч, здольная іх уратаваць. Мантыя-невядзімка.
Так, яшчэ Дзе яна там- была на момант іх смерці? У Дамблдора. Тому, ну, типа, ён нават не падумаў, што ім яна трошачкі, так ведаеш, больш Патрэбна. патрэбна ў такі час, каб яны, калі што, маглі зратавацца. Бо проста прадстаў, яны разумеюць, што Волан-дэ-Морт патрапіў на іх да ўчастка, Джеймс яго затрымлівае на некалькіх там секунд ці хвіліну, гэтай бы хвіліны Лілі хваціла да таго, каб схавацца пад мантай і трансгрэсіраваць замест разам з сынам. Так, Ёй бы як хваціла мінімум. гэтага часу. А як максимум будь Як мінімум. там Дамблдор мог бы просто паўнавартасна супрацьстаяць Волан-дэ-Морту і затрымліваць яго не то што там на хвіліну ці 10, ён мог на некалькі гадзін затрымаць, як і ізічна Ён просто. мог бы по факту ён мог бы іх спакойна забраць да сабе ў Хогвартс, і яны б ціхенька жылі, але ведаеш, Дамблдар, ну вось ён. Ну, тут такі момант, што ён гэта, ну, тут глядзі такі момант, што по факту узгадай, ну, як Снег адносіўся да Гары увесь час. І якая ў яго была рэакцыя, калі Дамблдар яму сказаў, што ну, у патрэбны час не забывайце, што хлопчык павінен памерці. Якое, типа, і вочы гэтага Снега ў той момант, типа, ты шо, прыкалываешся, ці шо? Навошта мы гэта ўсё рабілі, навошта мы яго ратавалі? Ты што там, зусім у цябе галава паехала, ці што ты там? Там, алё, Альцгеймер, псіхушка, там яшчэ штосьці. Таму, ну, ёсць пытанні да вось гэтага спектра пачуццёў Дамблдора, разумееш? Можа, ён у яго быў на нейкім там нізкім узроўні, і трэба было трошачкі там, ну, нейкіх вітамінчыкаў папіць, я не ведаю. Дед, пей таблетки, а то получишь посрать. Ну, типа таго, так, тут яму чагосьці не хапала. Звычайны момант. Давай яшчэ адна тэма, якая мне не зразумела з фільмаў. Вір памяці. Так. Чаму ён кожны раз па-рознаму выглядае? Чаму гэта калісьці талерка, калісьці аграменны кубак стаяшчы на палу, калісьці трэба там цэлы там люстэркі нейкія стаяць, у іншы момант, калі там у апошнім фільме Гары прыходзіць да гэтай штукенцы, там просто талерка, якая вісіць у воздухе, так. І ён просто туды ўспаміны. Па фільмам нам потым тыпа растлумачылі яны, што тыпа вір памяці ён разбіраецца. Гэта як канструктор. Хочаш, вось табе з люстэркамі будзе вось гэтая фігня. Хочаш, будзе просто талерка на столе. Як бабкін камод. Его на заказ зробіць просто. Тыпа, як хочаш, так яно і будзе. Наогул пра вір памяці гэта вельмі такая цікавая історыя, бо нам з кніг не вельмі што вядома пра тое, як ён працуе, што гэта наогул за штука. Але я, калі гатаваўся да падкаста, я трошкі пагугліў і знайшоў такую цікавую штуку, што наогул вір памяці звычайна выкарыстоўваецца як штосьці асобнае. І тыпа гэта лічыцца такім, ну, не вельмі гігіенічным, калі чужым вірам памяці хтосьці карыстаецца. І нават больш, што калі вось маг памірае, ягоны вір памяці хаваюць разам з ім. Але вір памяці Хогвартса, ён не зусім звычайны, бо ёсць нават такая легенда, што калі вось гэтыя 4 заснавальніка школы хадзілі, блуталі там дзесьці па Шатландіі, шукалі, дзе ж ім пабудаваць гэтую школу, хадзілі, або штосьці спатыкнуліся, а гэта хоп, прыкапаны ў пяске вір памяці ляжыць. І яны вырашылі, што ну гэта, мабыць, знак, і трэба будаваць вось тут. І таму вось ад дырэктара да дырэктара перадаваўся гэты вір памяці, у якім кожны дырэктар мог не толькі зберагаць свае ўспаміны і праглядваць іх, каб разлажыць па полачкам усё, што адбылося, але таксама і вызначаць праўду ці неправду, так, дзе ёсць памытненне, дзе не памытненне, перадаваць свой опыт і вопыт веды, вось, і нейкія парады нават такім вось сродкам даваць. Бо нават у кабінеце дырэктара ёсць спецыяльная бібліятэка з усіх успамінаў, ну не ўсіх успамінаў, а такіх нейкіх успамінаў, якія былыя дырэктары палічылі важлівымі для таго, каб перадаць наступнаму чалавеку, разумееш? Там нават ёсць такая бібліятэка, аказваецца. І вось гэты вір памяці, як ён працуе? Ну, ты можаш, вось, як ужо сказалі, ён можа збірацца і быць такой бандурай, можа быць проста талеркай такой. Ты вінен туды загрузіць гэты ўспамін. Ну так, эту вось валасінку выдраць і туды ўставіць. Як флешку ў камп'ютер, собственно. Пагружаешься туды. Калі табе патрэбна паглядзець узаемадзеянне некалькіх людзей,
ты вінь туды вось прям пагрузіцца. Калі табе патрэбна проста пачуць прамову аднаго чалавека, ён можа падняцца як фігура такая вось срэбная з гэтага віра памяці і сказаць тое, што там яна хацела сказаць, што ты хацеў пабачыць. Мы бачылі абодва такіх спосабаў выкарыстання падчас урокаў Дамблдора і Гаррі Поттера. Там было і такі момант. Вось, але потым ты вінен дастаць адтуль свой успамін, запакаваць яго ў гэтую прабірку і паставіць у гэтую бібліятэку. Калі ты гэтага не зробіш, чалавек, які выпадкова патрапіць да твайго віра памяці і туды акунецца, ён будзе проста вось так вось з успаміна ў успамін вось так вот ісці у тым парадку ад апошняга к першаму. Разумееш? І пакуль яго не выцягнуць. Ці пакуль ён не праглядзіць усё, ці пакуль ён сам не зразумее, як яму выбрацца, ну, калі ён умее карыстацца гэтым, ці пакуль яго не выцягнуць адтуль. Вось такое было з гэтымі судамі, напрыклад. У чацвёртай кнізе, калі Гары спачатку пабачыў вось гэты прысуд над Каркаравым, потым ён пабачыў ужо прысуд над гэтым Краўчам малодшым, так? Ён таксама з аднаго ўспаміна перайшоў у іншы. Был Дамблдор іх праглядаў, каб зразумець, што не так і што тут можа быць. Намагаўся неяк свае ўспаміны як па полачкам раскласці, так? І тады Дамблдор яго выцягнуў. Таму гэта працуе вось такі як ну, па факту аналаг камп'ютара толькі для замест дадзеных звычайных твае ўспаміны. А памерці можна? Што? А памерці можна там? Если вось ты не свой вір памяці пагрузіўся, блукаеш, там, не ведаю, істашчэнне. Не, ён жа ж працуе... Не, ты не можаш там памерці, бо ён жа працуе так, што ты не удзельнічаеш у гэтых падзеях. Штуках, што там адбываюцца, так, падзеях. Ты просто не, як захлебнуцца, там, я не ведаю. Назіраючы такі чувак. А захлебнуцца ён табе таксама не дае, бо калі ты праглядзіш усе ўспаміны, што там ёсць на той момант, ты просто, ну, цябе выкіне адтуль. Просто калі там успаміны за ўсё жыццё, разумееш, калі там успаміны за ўсё жыццё, так ты можа там, ну, трошачкі стамішся так стаяць. Ну, ты прыкінь, вось так вот ракам стаіш туды і глядзіш, ну, тут таксама не вельмі прыемна. Слухай, а чаго яно і па-рознаму працуе, што вось там паказана, што Дамблдор палачкай высоўвае свой успамін адразу, а потым у Снейпа яны просто падыходзяць і забіраюць слёзы. Бо зноў-такі Снег магутны маг, ён не быў, ён разумеў, што Поттер не зможа дастаць успамін. Ну, ён жа ведаў, якія ў яго аклюменты, ну, ніякі. І ён проста, мабыць, ну, ён жа вырашыў аддаць успамін. І не так важліва, як яно выйшла, мне здаецца. Таму гэта проста было яго такое жаданне і майстэрства, што ён змог гэты ўспамін вось так высунуць. То бок гэта больш выключэнне, нібыта, чым правіла. Ну, дакладна ты нічога не знойдзеш, хутчэй за ўсё, бо гэты момант ён так не вельмі напісаны, але я думаю, што так. Тыпа так. Добра. Хіба нельга было выпіць зелле поспеху і ўсё ж такі перамагчы ў бітве за Хогвартс? Ну, я табе нават больш скажу, што хтосьці так і зрабіў. Так? Ну-ка. Так, я чуў зелле вось гэтага поспеху выпіў Слізнард. Гэта ты, які прападаваў зелле варэнне, так? Так, ён з'явіўся ў 6-й кнізе і застаўся ўжо на бойку за Хогвартс таксама. Але прыкол проста, ну, зелле поспеху. Па-першае, яно забаронена на ўсіх гэтых афіцыйных мерапрыемствах. Ты не можаш яго піць. Таму яго, ну, не трымаюць у вялікай колькасці, так? Па-другое, ну, я не думаю, што Волан-де-Морт назначаў сустрэчу ў Гугл-Міт. Такі, типа, ну, вось давайте там 23 июня, давайте вось мы с вами сустрэнемся, как я вас забіў, так? Ну, вы там падрыхтуйцеся. Яны ўжо просто ўсе сілы вось так вось варяць гэтае зелле, якое там некалькі месяцаў трэба варыць, яно такое даволі складанае, так? Ну, не было такого ж, разумееш. Таму атрымліваецца, што зелле просто недастаткова яго было. Па-другое, пра гэта нават і не падумалі, бо там адначасова трэба было абарону выстаўляць, вучняў выправадзіць, слізерынцаў закрыць, ці там забіць, ці яшчэ штосьці з німі зрабіць, каб яны не мешаліся пад нагамі. Забіць просто.
Як Люк Скайуокер прыйшоў такі. Такая вялікая авада кедавра просто на месяцы. Яны сидзяць у себе ў пакоі. Дамблдор прыходзіць з палачкай такой. Ведаеш, тут как бы іх можна, ну наогул іх забіць даволі проста. Ну так яны дзеці. Не, ну чакай, просто як іх можна забіць было даволі проста, ты іх просто запіраеш у іх гэтай гасцінай і разбіваеш ім вокны. Бо іх жа вокны выходзяць у возера, так, і все, іх просто залівае, у тебя атрымліваецца кампотик са слізерынцам. Вось, але вяртаючыся да зелля... Які жорсткі сусвет. Ладно, вяртаючыся да зелля Фелікс Феліцис, яно так называецца, мы ведаем яшчэ адзін момант, калі яго выкарыстоўвалі ў кнігах, у фільмах гэтага не было, і гэта проста вось разарваць і выкінуць галаву таму чалавеку, які вырашыў гэта не здымаць наогул. Гэта тое, што калі быў канец 6-й кнігі, павешана была метка над школай. І Гары ж увесь год, ён як заўсёды свайго каханага драка ў чымсьці там так падазраваў. Разумееш, што штосьці ён там замышляе. Выдумляе. І вось ён тады, калі ён паехаў з Дамблдорам, ён яму сказаў, што табе трэба ўзяць мантыю, табе трэба поўнасцю мне падчыняцца, быць маім такім слейф-рабом, разумееш, тыпа нічога не кажы супраць, проста рабі тое, што я кажу. І ён тады сказаў, што калі штосьці хоча зрабіць Малфой, ён гэта 100% зробіць у той момант, калі няма Дамблдора. І ён тады сказаў, што каб Рон і Герміёна сачылі, выклікалі ўсіх чальцоў атрада Дамблдора, хто адзавецца, і патрулявалі школу ноччу. І ён ім і глядзелі, што там робіць што там робіць Снег, бо яго таксама Гары падазраваў, ніколі яму не давяраў, і што робіць Драка, Малфой. Што яны і рабілі. І ён ім даў той астатак Фелікса Феліциса, што ён выйграў там на уроках зеллеварэння, які ён трошкі ўжо выкарыстаў на тое, каб дабыць гэты ўспамін пра крыстражы, але там палова засталася, так, амаль па глытку кожнаму, там язык памачыць толькі. Ён сказаў, што падзяліцеся з усімі, у першую чаргу Рону, Герміёне і Джыні, і астатнія каму там ужо застанецца штосьці. І яны яго выпілі. І калі у школу праніклі паглынальнікі смерці, там такая атрымалася прыкол. Гэта такая вялікая буйная сцэна наогул. Там можна было такі экшн зняць. Я не ведаю, чаму гэта не здалося. Карацей, глядзі, атрымліваецца, што на адным паверсе Джыні, Невіл і Рон ходзяць і глядзяць, што робіць Драка ў выручай комнаце. Адтуль адчыняецца дзверы, перуанскі парашок мнагеннай цемры, які ты нічога не бачыш, і праз іх праходзяць толпа паглынальнікаў смерці разам з Дракай, які трымае гэтую руку славы, якая асвяшчае табе ўвесь путь у цемры, і яны за ім ідуць, ён іх вядзе. У другі бок Снег, і каля яго кабінета ходзіць Палумна і Герміёна. Ён кажа, што да яго прыбегае Флітвік, казаць аб тым, што паглынальнікі смерці ў школе. Ён Флітвіка вырубае, Флітвік вырубаецца, ён выглядвае з кабінета, глядзіць, што там ёсць Герміёна і Палумна, і кажа, што тыпа, так, дзяўчаткі, там Флітвіку дрэнна, паглядзіце з ім, у нас тут траблы ў школе, яны заходзяць у кабінет, і ён іх зачыняе. Ну, ён іх абмануў. Потым, калі ўжо пачалася самабойка супраць гэтых паглынальнікаў смерці, ну, што 5 вучняў, так, яны даволі моцныя, бо яны ўжо прайшлі і атрад з гэтых Дамблдора, і былі ў аддзеле тайн, і ў міністэрстве біліся, так, таму штосьці яны ведаюць, але толпа паглынальнікаў смерці, яны не былі гатовы да такой сустрэчы, разумееш? Але нават Джыні казала, што праз тое, што яны выпілі гэты Фелікс Феліцис, тыя заклёны, якія ляцелі ў іхні бок, яны проста адскаквалі нібыта ад іх. І калі б не гэты Фелікс Феліцис, хутчэй за ўсё, іх бы ўсіх забілі проста. Просто выбежалі іх адразу, о, такі добра. Ну, тыпа таго, так. Бо глядзі, там же ж якраз шмат... Там нейкія вельмі складаныя інгрэдыенты для яго патрэбны? Ці чаму яго не робяць у прамышленых маштабах?
Ну, па-першае, бо яно забаронена, як я ўжо сказаў, так? А па-другое, там, па-першае, там і састаў, ну, склад такі даволі цяжкі. Па-другое, там яго варыць не кожны зможа. Гэта трэба мець такі велізарны вопыт і нават талент, я б сказаў, каб яго Я могу сказаць по свайму вопыту, што варыць ладно, добра, метамфетамін. Рабіць мефедрон таксама складана, але яго робяць у прамышленых маштабах. Я думаю, што ўсё ж такі грамадзянская супольнасць магла узурпіраваць сабе ўладу і рабіць Фелікс Веліцас у прамышленых маштабах. Не дапрацавала. Ну, бачыш, не дапрацавалі, але калі што, калі выпадкова табе прыйдзе ліст ад Хогвартса, ты ведаеш, чым тебе заняцца пасля. Яго сканчэнне і на якім прадмеце табе трэба сканцэнтравацца, я думаю. Так, я бы варыў дур. А іх там варылі віскі і куплялі яго. Таму у іх там таксама былі свае аналагі. І, дарэчы, што вы ведаеце пра спайс? А вы ведалі, што ў фільмах магла быць паказана сцэна секса? Паміж кем? Паміж Кароста і Роном. Не, ну гэта мы не ведаем, але там быў такі момант, выразаная сцэна была, калі вось гэты святачны бал, Каркараў адышоў так памілавацца са снегам трошачкі, абмеркаваць пытаннічкі, якія ў іх возніклі сувязі з гэтай меткай. І тут мы бачым, што там ідуць па гэтаму двару, снег як заўсёды вельмі раззлаваны, і тут вось так стаіць карэта і вось так вот трысецца, разумееш? Ну і па вось гэтым рухам, як яна рухаецца. Гэта Сан Андрэас, калі ты здымаеш. Так, здаецца ўсё зразумелым. Так. І тут просто снег адчыняе гэтую карету, там такая напаўраздзетая дзяўчына выбегае, за ёй гэты хлопец, і адна спуфіндуе, ён там з кагосьці яшчэ, і ён ім усім мінус гэтыя ачкі робіць, балы. Вось, таму такая сцэна магла быць, але яе выразалі. Ох, на жаль, было б цікава, дарэчы. Было б цікава, хаця б нейкае такое, ведаеш, маглаўскае жыццё праскачыла. Так, таму што вельмі сцерыльны сусвет у гэтым плане, і гэта калі ты чытаў «Коло часу», напрыклад, вось у «Коле часу» там тая ж самая тэма, што вельмі сцерыльны свет, і даже тое, што людзі могуць недзе зрабіць нейкі пацалунак друг другу, гэта такое. Немагчыма. Слухай. Нам жа нават вось пра каханне усе гэтыя рэчы паказвалі фетішы Молі Уізлі, што яна падчас яднання з Артурам вельмі любіць, каб ён яе называў такім асобым такім образам маліпусенька. Толькі калі яны разам і толькі калі яны ў спальні ў сваёй. Это было ў кнігах. А так пад забаронай было это. Авада Кедавра, будь ласка, але гэта просто Дамблдар Гріндевальда згубіў, і ён такі, я не магу на гэта глядзець. Так, што, мне застаецца апошняе пытанне, якое мне зусім не было зразумела. Глядзі, калі Гары распавядаюць пра крэстражы, кажуць, што крэстраж гэта... Пачакай хвилинку. Кошка, блядь. У нас тут атрымаўся слухач у рэжыме лайв. Так, это у нас заўсёды каты сабакі. Глядзі, калі нас знаёмяць з заклёнам крэстраж, кажацца, што гэта заклён у першую чаргу. І крэстраж трэба выкарыстаць як заклён. Так. Як крэстраж патрапіў у Гары, як ён увогуле создаўся, калі Волан-де-Морт не выкарыстоўваў заклён крэстраж, а выкарыстоўваў Аваду Кедавру? Маці? Ну не, нам Дамблдор гэта тлумачыў такім макарам, што на той момант у Волан-де-Морта ўжо была вельмі пашкоджаная душа. Бо мы ж ведаем, што крэстраж аддзяляе частку душы і ўкладае яе ў нейкі там прадмет ці жывую істоту, як мы ведаем. Што дапамагае табе застацца жывым, калі што. Бо ты можаш забраць гэтую частку душы абратна і спакойненька далей жыць. Ну, ты не памрэш, карацей. Што здарылася, калі у Гары патрапіў гэтую частку крэстража? Мы ведаем, што праз тое, што зрабіла Лілі, Авада адскачыла, ну нібыта так, на самого Волан-де-Морта. Але
у яго былі крыстражы. Забіць яго было нельга, але можна было знішчыць цела. І атрымліваецца, што пры адскоке гэты заклён не толькі знішчыў цела, але і спрацаваў як крыстраж, бо душа, якая засталася, яна была вельмі хрупкая такая, так? Ужо вельмі зламаная. І атрымліваецца, што частка пайшла вандраваць па сусвету, шукаючы Квірла у далейшым, так? Яго затылак вельмі прыемны. А частка патрапіла ў адзіную жывую істоту, якая была на той момант у комнаце. Таму, ну, нам гэта так патлумачыў Дамблдар. Як на жаль, што там не было сабакі. Было. Не, дарэчы, так, стапе, там быў кот. Там быў кот? Наогул у Потараў быў кот. І ёсць нават такая чутка, што гэты кот гэта жываглот. Герміёнін. Але пацверджання гэтаму няма. Але гэтага кота яго знайшлі потым на руінах, але хутчэй за ўсё ён не быў у доме у момант самой падзеі. Таму на кота не пайшло, ну і такі момант, што нават кот, калі быў бы у доме, хутчэй за ўсё тая частка душы Волан-де-Морда, якая пайшла вандраваць па сусвету, яна патрапіла ў гэтага кота, а другая адкалотая все равно патрапіла б у Гары. Вось, бо кота дакладна не было ў адной комнаце з Гарай. Гэта 100%. Таму вось так. Слухай, ну все, наше пытанне... Не, у меня есть пытанне. Так, у мяне апошняе пытанне. А чаму яны не выкарыстоўвалі агнестрэл? Ну, вы слухай, таксама. Слухай, гэта такое цікавае пытанне. Мы ведаем, што электроніка не працуе ў іх. Але чаму яны выкарыстоўвалі гэтую зброю? Ну так, невядома. Мы ведаем, што... Ну, вось я сёння нават у Гугле гэта шукаў такія моманты, і мы ведаем праз тое, што нам потым раскрылі пра Ільверморні і амерыканскі сусвет, што вось гэты статут асекрэтнасці, ён таксама быў выкліканы, ну, нейкімі там падзеямі, так? І адна з іх гэта якраз такі тое, што у той момант маглы ўжо зрабілі сабе зброю такую моцную. І яны ўжо былі, ну, маглі абараняцца, маглі таксама забіваць гэтых магаў. І таму яны магі вырашылі, што ім, ну, па факту нечага супрацьставіць, акрамя авады. Вось, але, ну, тыпа, ведаеш, гэта нетрушна карыстацца маглаўскімі штукамі. Вось, таму яны вырашылі сысці ў падполле такое. Але па факту няма ніякага внятнага тлумачэння, чаму яны не выкарыстоўвалі гэтыя іх штукі прыкольныя, якія нават не электроніка, але прыкольныя. Але гэта ўсё можна проста патлумачыць тым, што тыпа, ну, яны наогул не хацелі кранацца света маглаў. Ну, просто яны не карысталіся гэтым, просто тупа не паставіць гэтых магаў 1М4 і ўсё. Ну так. Бойка за Хогвартс хутчэй бы за ўсё закончылася нашмат раней, але... А калі б танк у іх быў, то ўвогуле... Гаррі Поттер яшчэ ў першай часткі. Волан-де-Мор, бля! Бля, сюда! Магацца вы! Так. Ну, але ж бачыш, вось. Гэта толькі Артур Візлі мог дзесьці ў сябе ў шуфлядцы зберагаць нейкі там рэвальверчык, разумееш, проста з цікавасці. Кулемёт але на вось астатнюю не думаю. Так. Бо Артур Візлі, ён такі не вельмі проста чувачок быў. У яго ўсё магло быць, але ж... Ой. Слухай, гэта было добра. Гэта было добра. Я не ачыкваў, што сусвет Гаррі Поттера настолькі прапрацаваны. Бо для мяне увесь час для мяне гэта была просто такая казка. Так. Я табе нават больш скажу вот прапрацаваныя сусвета. Ну, гэта можна ўставіць, бо гэта цікавы факт, які не ўсе ведаюць. Ведаеш, на другім курсе, калі яны там, гэты быў Васільскі, так далей, а яны на уроках вось гэтай травалогіі вывучалі вось гэтых істот, ну, расліны такія, мандрагора. Так вось прыкол, што гэтая мандрагора, яе трэба было сварыць і тыпа потым ажывіць усіх гэтых паўзабітых людзей, якія там пастраждалі ад Васіліска. Але прыкол пра мандрагору. Мандрагора гэта не проста расліна. Яны праходзяць увесь цыкл жыццёвасці, так? Тобто, то бок я маю на ўвазе, што спачатку яны як младзенцы проста крычаць, потым у іх падлеткі, у іх бываюць прышчы,
потым яны пачынаюць рабіць вечарынкі, лазаюць адзін да аднаго ў гаршок. У іх там асобны, ведаеш, гэта такі аналаг карэты, пра якую я ўжо раней казаў, у іх там атрымліваецца, разумееш? А потым яны там уже такія больш сталыя становяцца, і вось калі яны становяцца больш сталыя, што за імі робяць? Іх тупа рэжуць, істот, у якіх сваё жыццё, рэжуць, варуць, гэтым атварам поюць тых, хто пастраждаў ад Васіліска. То бок в адзіны момант ты можаш дастаць мандрагору, а там просто будзе такая з піўным пузікам, са шчыцінай, з папіросай. Што хочаш? Так, улічвай, што вечарыны, у них там свая асобная нейкая музыка і свой асобны нейкі алкаголь. Ну так, ты можаш. Таму гэта вось прадуманае сусвета, што нават у раслін ёсць сваё жыццё. Я такі нядаўна задаўся пытаннем, типа, а навошта вообще мандрагора існуе? Ну, навошта яна крычыць пад зямлёй? Ж ніхто не чуе. Ну, яна тусіць там, у яе ўсё добра, у яе сваё жыццё. То бок, слухай, эльфы гэта нізшая раса. Так. Мандрагор гэта раса, якую яны просто, ну, па суці ж гэта раса. Ну, гэта раса-расліна, так, гэта расліна. Якую яны просто так забіваюць. Нават нічога не пытаюць у іх. Яны такі, ідзі сюды. Там да крамы ішлі. Так. Гобліны. Ну, гобліны яны... Ну, гобліны, просто разумееш, было шмат паўстанняў з гоблінамі, і нават гэтая ж тэма вельмі падымаецца ў гульне, якая вось выйшла ў Хогвартс Легаси. Але яны просто простое, што яны рабілі шмат паўстанняў, і яны змаглі сабе выбраць нейкую такую, ну, месца у магічным сусвеце, разумееш? Бо ні гномы, ні эльфы, ні вось гэтыя там расліны, такія больш-менш смышлёныя, тыпа мандрагор, ні кентаўры, ніхто там яшчэ, божа, ні веліканы, ні ваўкалакі, ні вампіры, яны ніхто не змог выбараць сабе месца ў магічным сусвеце, яны ўсе типа нізшая раса, разумееш? Як много у гэтым ведаеш вось такога флёру. Я адчуваю, што калі я напісала гэта ўсё, там ёсць тэма з нацызмам, што Волан-де-Морт гэта другі Гітлер і так далей. Но калі ты глядзіш з гэтага стороны позірку, з іншай кропкі гледжання, усе людзі там былі імі. Ну, ты глядзіш, а магі-то самі расісты. Так. Ну так. Мало того, што яны вось так адносяцца да істот ніжэйшых іх па рангу, так? Так яшчэ і глядзі, у іх жа ў саміх градацыя. Есть чыстакроўныя. Дарэчы, вось гэты спіс 28 сямей чыстакроўных. Там таксама можна па яму прайсціся, там таксама вельмі цікава. Але есть типа чыстакроўныя, есть паўкроўкі, типа, ну такое, ні рыба, ні мяса, але з баршчом пойдзе, так разумееш? А есть наогул вось гэтыя герміёны такія, якія выпадаюць там ад маглаў выпадкова, і ты думаеш такі, навошта ты сюды ўзялася, так? Ну, зусім не паважаюць, жадаюць, каб іх забілі. Ну і типа, ну не ўсе, канешне ж, але нейкія. Вось чысціня крыві. Але ж так, по факту яны тыя ж расісты, просто таму што спакойна жыць тым жа эльфам, ну яны типа не даюць, бо яны ж як рабы. Ну, яны і ёсць рабы. Просто што атрымліваецца, што яны кажуць, што яны нібыта ад гэтага атрымліваюць кайф, але мы не ведаем дакладна, калі як гэта атрымалася, бо яны былі заўсёды такімі, ці яны ўжо сталі такімі, і гэта магі іх такімі зрабілі. Бо нават калі мы глядзім пра Кікімера, гэта вось той дамавой эльф, які дастаўся Гары ў наследства ад Сіруса і быў у доме Блэкаў, у яго ж мара была жыцця, каб калі ён памёр, ягоную галаву таксама засушылі, ды павесілі туды, дзе віселі галавы яго матулі, бабулі, дзядулі і гэтых далей. Ну гэта ж жах. Ну сапраўдны жах нейкі. Вось. Таму там шмат можна так вось пакапацца і знайсці гэтага цёмнага. Я думаю, што тое, што вось гэтае цёмнае ёсць, але яно так нібыта прыкрыта, разумееш, такой пеленой. Ну, магіі, там такога дзячачага цягосьці, казкі, так. Тут можна трэба добра, ну, вельмі добра прасачыць, які быў стан у самой Джоан Роўлінг, калі яна гэта пісала, і што яна туды хацела ўсё ж такі укласці. Бо, разумееш, яна заўсёды ж сабе асацыявала з Герміёнай.
яна заўсёды казала, што вось калі б я там была, я была б Герміёнай. І як Герміёна сама вось праз Герміёнын погляд і стаўленне да рэчаў, да істот, яна якраз такі паказвае вось усю неправільнасць гэтых ідэй, так сказаць, так, што вось Герміёна баролася за правы эльфаў, што калі яна стала міністркай магіі, ім стала лепей, яна не кінула свае гэтыя погляды і ідэі, яна таксама і нават на яе вось гэтай картачцы шакаладнай лягушкі, так, там было напісана, што яна вельмі не толькі там шмат чаго зрабіла, але самае галоўнае, што яна змагалася за правы іншых істот і палепшыла іх стан. Мне здаецца, у свеце Гарры Поттера палепшанне стану іншых істот, гэта яны захацелі, каб на іх надзелі ланцугі, і все такія так, і там далей эльфы такія, да за што? Ты разумееш, цяпер Мандрагора павінна падпісаць паперку, каб яе забілі, разумееш? Што яно згодны, там так ці так? Так. Але ўсё можа быць, мы ўжо дакладна гэта не ведаем. Што, Евген, вялікі табе дзякуеш за тое, што ты пратрымаўся 2,5 гадзіны з нашымі тупымі пытаннямі. І вялікі дзякую, што ўвогуле пагадзіўся гэта ўсё прайсці. Было вельмі цікава. Хацім вам нагадаць, што ў нас ёсць таксама вельмі добры зручны Patreon, дзе нам можна занесці грошы і паслухаць усе нашы падкасты ў ранішнім доступе. Таксама там ёсць падкаст «Замяніць расстрэлам», які выходзіць толькі эксклюзіўна для Patreona. А яшчэ вы можете падпісацца на наш YouTube, паставіць падабайку на Яндекс.Музыкі, паставіць падабайку на Spotify і іншых пляцоўках. Дзякуй. Дзякуй. Дзякуй.